Здароўкі народ, вітаю вас у новым відэа на канале Белгеймінг. Сёння мы працягнем наш шлях у свет глыбокіх інтэрактыўных прыгод, але на гэты раз усё абвастраецца яшчэ і фактарам настальгіі. Як вы ўжо зразумелі, гаворка ідзе аб рэмейку сіквела «Ціхіх узгоркаў». Чаму менавіта гэтая гульня і менавіта зараз? Магчыма, гэта было непазбежна, улічваючы апошнія некалькі аглядаў на канале. Ну і прызнаюся шчыра, да нядаўняга часу гэта быў мой своеасаблівы гештальт і абавязак перад самім сабой. Да таго ж, як казаў адзін мой сябар, чацвёрты Silent Hill нядаўна дапамог зірнуць на жанр гульняў жахаў па-новаму. Яшчэ з часоў першай PlayStation я чамусьці ўспрымаў серыі Resident Evil і Silent Hill як супрацьстаянне двух японскіх кампаній за нішу ў сегменце survival-хорараў. Але ці так гэта на самой справе? Не зусім. Калі рэзік можна ўпісаць у гэты жанр, але з упорам на экшн, то Silent Hill заходзіць на зусім іншую тэрыторыю. Нават тады можна было ўлавіць розніцу, і тая і іншыя гульні былі сапраўды шэдэўрамі мастацтва з ноткамі эксперыментальнасці. Яшчэ не было устойлівых паттернаў у геймдызайне. Усе толькі шукалі падыходы да працы з 3D ў прынцыпе. Ну і з першага погляду агульнага ў іх больш. Калі рэзідэнцыю зла спрабавалі падагнаць пад папулярнае ў той час зомбі-мачылава з характэрнымі квадратна-аблічнымі мускуліннымі акцёрамі, то Silent Hill адчувалася як псіхадэлічны арт-хаус, дзе па адных запісках разабрацца, што тут наогул адбываецца, не уяўлялася магчымым. Але гульня чапляла сваёй музыкай, гукамі і атмасферай. На жаль, у мяне ў той час не было ні другой PlayStation, ні кампутара. Паглядзець гульню я мог толькі ў сябра, і гульня здавалася яшчэ глыбейшай. На жаль, гэта было і плюсам, і мінусам. Перавагу маім асяроддзя давалася больш дынамічнаму падыходу рэзікаў. Не зразумейце няправільна, гэта цудоўная серыя, якая прайшла праз розныя жанравыя эксперыменты і заняла сваё месца ў маіх асабістых фаварытах. І вось нарэшце часы, калі я упарта адтэрміноўваў сваё паглыбленае сэнсаванае знаёмства серыі «Ціхіх узгоркаў» ужо ззаду. І гэта лепшы момант, каб падзяліцца сваімі ўражаннямі і аналітыкай з вамі. Так ужо атрымалася, што сюжэтныя гульні серыі Silent Hill звязаныя паміж сабой вельмі спецыфічным чынам. Ёсць першая частка, дзе даецца база пра гэты горад і ўвесь акультны варушняк звязаны з ім. Ёсць трэцяя частка, якая з'яўляецца сюжэтным працягам першай. Асобна стаіць другая, якая наогул ніяк не звязаная з першай і трэцяй. Ну хіба што дзеянні адбываюцца ў тым жа горадзе. Чацвёртая частка ускосна звязаная з другой, але там ужо асобная гісторыя. Чацвёрка ўвогуле не павінна была быць часткай серыі. Яна стала апошняй гульнёй студыі Silent, арыгінальнай каманды распрацоўшчыкаў і роданачальнікаў усёй медыа-франшызы. Усё, што выходзіла далей, было спробай Konami адрадзіць мёртвага пацыента, так што пра іх пакуль забудзем. І ўжо на этапе такой кароткай рэтраспектывы на фоне ўсіх частак выдзяляецца менавіта другая. Яе гісторыя дастаткова самастойная, каб пачынаць сваё знаёмства менавіта з яе без рызыкі выпусціць нешта з лора сусвету. І ў супольнасці фанатаў менавіта двойка з'яўляецца самай папулярнай. Гэтулькі срачаў няма, здаецца, ні ў любой іншай гульні серыі. Прычыны сапраўды ёсць. У гульні схавана столькі наратыўных дробных элементаў і утоеных сэнсаў, колькі я не сустракаў нават у звычайных гульнях. І гэта сапраўды цікава, улічваючы, што кор геймплей гэта хорар, гэта гульня, якая плоха, і гэта было абсалютна крутое і неверагодна правільнае рашэнне рабіць рэмейк менавіта гэтай часткі, што таксама можа здавацца супадзеннем з лёсам рэмейкаў рэзікаў. Сёння гуляць у арыгінальнай часткі з вопытам навейшых гульняў можа быць задачкай-зорачкай для многіх геймераў. На жаль, графіка, кіраванне і фіксаваная камера сёння адчуваюцца, мякка кажучы, вінтажна. Забегаючы наперад, палякі з Bloober Team правялі сапраўды добрую працу па ўзнаўленні гульні на Unreal Engine 5, таму я пастараюся не паглыбляцца ў параўнанні гульні з арыгіналам, прынамсі тэхнічна. А прычым тут увогуле польская студыя? Справа ў тым, што пасля спынення існавання японскай студыі Team Silent, Konami, як і належаць выдаўцу, некаторы час спрабавала працягнуць кляпаць новыя часткі франшызы рукамі іншых студый, амерыканскіх, брытанскіх і нават адной чэшскай. Незразумела чаму, але ў гульняў па франшызах, калі ў іх назве не фігуруе Warhammer, рэдка калі атрымліваецца дасягнуць поспеху, і серыя «Ціхіх узгоркаў» не стала выключэннем. Апошняя спроба ў распрацоўку буйнога праекта ў гэтай франшызе на момант рэлізу гэтага рэмейку была зроблена аж 10 год таму, калі наш стары знаёмы Хідеа Кадзіма вельмі арыгінальным спосабам зацізерыл гульню Silent Hills. Але не паспелі фанаты адкрыць шампанскае ў гонар адраджэння іх улюбленай серыі, як за ўнутраных рознагалоссяў Кадзіму папёрлі з Konami, а распрацоўку адмянілі. І з тых часоў змаўчанне з нагоды Silent Hill перарвалася толькі калі Konami палічылі, што прадаваць скейтборды з артам медсястры з гульні гэта
Якая класная маркетынгавая стратэгія. На той момант фан-клуб гульні ўжо пахаваў серыю. Тым часам дзесьці ў польскім горадзе Кракаў. Дарэчы, мы недавно былі ў Кракаве, гэта вельмі крутое месца. Замкі, драконы, музеі, гістарычная забудова, шахты, канцлагер, кафе. Карацей, вельмі класна, всім раю. Студыя Bloober Team пачынала свой творчы шлях у жанр псіхалагічных хорараў. Іх дэбютам стаў неблагі праект Layers of Fear. Складана не заўважыць нешта агульнае з PT, тым самым тызерам Silent Hills. Пасля гэтага ў іх было яшчэ некалькі крутых праектаў. Напрыклад, кіберпанк Horror Observer, альбо гульнявы працяг апошняга фільма па ведзьме з Блэр. Дарэчы, таксама вельмі добрая гульня. Ну а потым студыю панесла ў жанравыя эксперыменты, што вылілася ў гульню The Medium. Гульня відавочна была створаная з аглядкай на класічнае Silent Hill. Тут вам і матывы, і фіксаваная камера, а для саундтрэка прыцягнулі самога Ямаокі. Ходзяць чуткі, што гэта быў тэставы праект для студыі, і створаны ён быў як праект для прыцягнення інвестыцый ад таго ж Konami. І прычыны ў такой тэорыі ёсць, бо менавіта пасля Медыума Bloober аб'явілі аб супрацоўніцтве з Konami, і ніякіх сумневаў аб тым, якую серыю дадуць на аутсорс, ім не было. Пытанне было толькі ў тым, ці будзе гэта новая гульня серыі альбо рэмейк. І вось 19 кастрычніка 22 года на спецыяльным онлайн-мерапрыемстве Konami анансуе тое, чым пад іх крылом займаліся Bloober Team — рэмейк Silent Hill 2. Я быў вельмі заінтрыгаваны гэтай навінай. З аднаго боку, я быў спакойны за хорар, бо ў студыі ёсць самавіты досвед і рука ў гэтым плане ў іх набітая, але асцярогу выклікаў гульнявы працэс. Папярэднія праекты распрацоўшчыка былі цалкам псіхалагічнымі хорарамі. Яны уяўлялі сабой па большай частцы сімулятары хадзьбы і хованкі ад ворагаў. Аднак арыгінальны Silent Hill 2 была ў вытокаў survival хорараў з баявой сістэмай, хоць і бедным, але менеджментам рэсурсаў, але тым не менш гэта вызначае яе адпаведнасць жанру. І на гэты конт у мяне былі сур'ёзныя асцярогі. Да таго ж, Konami моцна лажалі з маркетынгам, паказваючы ў трэйлерах такія крывыя моманты, што заставалася толькі спадзявацца на лепшае, але рыхтавацца да горшага. І ўсё ж рэмейк выйшаў у свет. Уласна, як і гэты агляд. І ўсё дзякуючы вам, дарагія гледачы. Дзякую усім і кожнаму, што застаецеся тут і падтрымліваеце. Вашы лайкі, падпіскі, каментары — гэта сапраўдная матывацыя рабіць такія комплексныя разборы. Абняў вас усіх. Асобна вялікі дзякуй аўтарам іншых каналаў і заможным грамадзянам, якія падтрымліваюць аўтара кубачкам кавы па спасылцы ў апісанні. Вы найлепшыя. Открываецца гульня са сцэны, якая разгортваецца ў бруднай прыдарожнай прыбіранні. Галоўны герой па імі Джеймс Сандерленд шматзначна і задумана мые рукі. Ён углядаецца ў люстэрка і разглядае свой твар. З сумам на твары ён выходзіць на вуліцу і аказваецца на назіральнай пляцоўцы, з якой адкрываецца від на прыкрытае заслонай імглу возера Талука. За кадравым голасам Джеймс тлумачыць нам прычыну свайго не самага добрага настрою. Аказваецца, што Сандерленд днямі атрымаў ліст ад сваёй жонкі Мэры, якая запрасіла мужа наведаць мястэчка Silent Hill і сустрэць яе ў іх асаблівым месцы. In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you. Праблема заключаецца ў тым, што Мэры не магла напісаць ліст. Жонка нашай героя ўжо 3 гады як мёртвая. Мэры памерла пасля працяглай хваробы, і вось зараз, гледзячы на пакрытую туманам водную роўнядзь, Джеймс ламае галаву, разважаючы аб тым, што адбываецца. Ці можа быць такое, што каханне ўсяго яго жыцця жывая і чакае яго ў іх асаблівым месцы. Ды і што гэта за асаблівае месца такое, бо калі яны разам наведалі Silent Hill, увесь горад быў іх асаблівым месцам. У любым выпадку Джеймс ужо імчаў на сваёй машыне да кропкі прызначэння, і зараз яму трэба будзе адправіцца ў Silent Hill, каб адшукаць Мэры. Прамая дарога ў горад перакрытая, і астатнюю частку шляху пратаганісту давядзецца зрабіць пешу праз змрочны туманны лес. Сцяжынка выводзіць яго на могілкі, дзе Джеймс заўважае дзяўчыну, якая аглядае магілы. Яна вельмі палохаецца, калі наш герой кліча яе, чапаючы за плячо. Але тут яе можна зразумець. Я б у гэтай сітуацыі таксама цэглы адклаў. Папрасіўшы прабачэння за такое непаразуменне, Джеймс удакладняе ў дзяўчыны правільную дарогу ў Silent Hill.
Тая адказвае, што ў горад вядзе толькі адна дарога, і заблукаць пры ўсім жаданні не атрымаецца. Аднак яна не раіць Джеймсу ісці туды, таму што па яе словах Silent Hill гэта месца вельмі недобрае. Па незразумелых прычынах галоўнага героя падобная перасцярога не занадта палохае, і ён заяўляе, што пойдзе туды ў любым выпадку, бо яму трэба шукаць там вельмі блізкага чалавека. Дзяўчына ў сваю чаргу паведамляе, што і яна прыбыла ў Silent Hill па гэтай жа прычыне. Яна хоча знайсці сваю маці, якую не бачыла ўжо вельмі даўно. На гэтым двое пажадалі адно аднаму ўдалых пошукаў і развіталіся. I thought my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry, it's not your problem. No, I hope you find them. Yeah, you too. Джеймс праходзіць праз прыгаднае ранча і ў выніку праз яшчэ пару хвілін прыгулак дасягае пункта прызначэння. Ён трапляе ў паўднёвую частку горада. Герой не мае паняцця, якое менавіта месца ў Silent Hill яму трэба адшукаць. Таму ён прымаецца даследаваць горад выпадковым чынам. І першае, што кідаецца ў вочы, гэта тое, што акутанае туманам мястэчка зусім пустое і стварае ўражанне закінутага месца, бо ні на вуліцах, ні ў крамах няма ніводнай душы. Аднак неўзабаве Джеймс заўважае ў імгле сілуэт, які чымсьці нават нагадвае чалавечую постаць. Ідучы па крывавым следзе на асфальце за гэтым незнаёмцам, Джеймс выяўляе, што дарожнае пакрыццё ў горадзе месцамі пакідае жадаць лепшага, і прама пасярод вуліцы знаходзіць правал у зямлі. Джеймс зварочвае ў двор, дзе сляды прыводзяць да хаты. Унутр ён пранікае праз гараж. Дом, як і ўсе астатнія пабудовы ў горадзе, аказваецца закінуты, але ў адным з пакояў чуваць трэск партатыўнага радыё. Варта Джеймсу ўзяць яго ў рукі, як у пакой урываецца той самы чалавек, якога мы праследавалі, і чакана апыняецца не чалавекам, а вось такім стромным монстрам, відавочна настроеным агрэсіўна. Апынуўшыся тварам да твару з монстрам, пратаганіст, не разгубіўшыся, адрывае ад бліжэйшага акна кавалак дашкі з цвікамі і ад усёй душы забівае непрыяцеля да смерці. Сітуацыя становіцца ўсё больш дзіўнай, і зараз да ліста памерлай 3 гады таму жонкі і апусцеламу пакрытаму смугай гораду дадалася яшчэ і вось гэтая праблема. У прынцыпе, зараз зразумела, аб якіх недобрых рэчах нас папярэджвала дзяўчына з могілак. І ўсё ж Джеймс настроены рашуча. Выйшаўшы на вуліцу, ён чуе, як з радыё скрозь перашкоды даносіцца голас ягонай жонкі Мэры. Яна кліча свайго мужа. Адправіўшыся далей, Джеймс выяўляе скрываўленае цела, якое ляжыць на асфальце, а побач з ім запалкі з мясцовага бара Нілі, куды наш бесстрашны пратаганіст вырашае наведацца. Горад паступова становіцца ўсё меней прыязным, і на вуліцах усё часцей сустракаюцца монстры, накшталт таго, якога мы бачылі. Джеймс знаходзіць шуканы бар, у сярэдзіне якога выяўляецца вінтажны джукбокс з абломкамі вінілавай пласцінкі, якая тырчыць з яго. Па нейкай прычыне Джеймс вырашае, што гэтая пласцінка і джукбокс важная для ягоных пошукаў Мэры. На барнай стойцы ляжыць паперка з патрэбнымі адрасамі, і пратаганіст адпраўляецца на вылазку ў горад. Монстраў менш не становіцца, і падчас шпацыру па Silent Hillу містэру Сандерленду даводзіцца нядрэнна так папрацаваць сваёй дошкай з цвікамі. Зазірнуўшы ў краму музыкі, ён знаходзіць другую палову пласцінкі разам з клеем для вінілу. Ну а кнопка для джукбокса знаходзіцца ў кватэры мужика, які злазіў той перформанс з паломкай музычнага аўтамата. Таму Джеймс адпраўляецца ў жылы комплекс і паднімаецца на 3-й паверх. Тамака уяўляе ў туалеце патрэбнай кватэры дзюру ў сцяне. Ён агідліва суе ў яе руку і вельмі ўдала знаходзіць у гэтай дзірцы кнопку. Апошняя частка дадзенага пазла знаходзіцца на касе тэхаскага кафе і уяўляе сабой металічны жэтон з бара Нілі. Джеймс запускае пройгрыш склеенай пласцінкі. Аказалася, што інтуіцыя не падвяла героя, і джукбокс сапраўды важны. З аўтамата даносіцца мелодыя, якую Мэр любіла іграць на піяніна. Гэты матыў тут жа абуджае яго памяці ўспаміны аб іх з жонкай сумесным адпачынку ў Silent Hillе, і перад вачыма Джеймса ўсплываюць выявы парка над возерам Талука пад назвай Роузвотер. Па словах Джеймса, у гэтым парку яны разам з Мэры правялі цэлы дзень, і цалкам магчыма, менавіта Роузвотер з'яўляецца тым асаблівым месцам з ліста памерлай жонкі. Галоўны герой знаходзіць каля машыны на паркоўцы бара падазрона падобную на яго ўласную, але акрываўленую куртку. Унутры курткі выяўляецца ключ ад жылога комплексу Вудсайд, але трэба было пратаганісту падабраць яго, як з усіх шчылін пачынаюць лезці монстры, а на вуліцы паднімаецца шквальны вецер. І тут Джеймс вырашае бегчы. Дзякуючы ўдаламу збегу абставінаў, раней, калі ён бегаў па горадзе і збіраў запчасткі для аўтамата, мы маглі знайсці
яшчэ адно акрываўленае цела, таксама падазрона падобнае на Джеймса, побач з якім ляжала мапа з пазначэннем шляху да парку. Маршрут на гэтай мапе пралягаў праз жылы комплекс Вудсайд, таму Джеймс накіроўваецца да будынка апартаментаў і пранікае ўнутр. У пакоі ззаду рэсепшана Джеймс выяўляе незвычайнага выгляду шафу з 5 круглымі выразамі пад манеты і загадкай у выглядзе верша. Герой адпраўляецца на пошукі 3 манет. У першым жа пакоі ён знаходзіць ліхтарык, які застанецца яго верным спадарожнікам да самага канца. У гэты ж момант на Джеймса патрапіць монстр ужо новага віду. Замест верхняй паловы цела з плечавым поясам, рукамі і галавой у монстра ногі. Адбіўшы напад, Джеймс выяўляе, што манекен, з якога ён падабраў ліхтарык, апрануты ў вельмі знаёмы галоўнаму герою убор, а менавіта адзенне яго жонкі Мэры, якое Джеймс памятае. Да таго ж менавіта ў гэтым Мэры намаляваная на фотаздымку, які галоўны герой беражліва захоўвае ў сябе, і прысутнасць гэтага адзення ў гэтым месцы відавочна можна таксама аднесці да спісу дзівацтваў, які папоўніцца яшчэ шмат разоў. Джеймс натыкаецца на перакрыты металічнымі кратамі калідор, за якімі ляжыць ключ, і пратаганіст спрабуе дасцягнуцца да яго рукамі. Так, зрабіць гэта пры дапамозе дошкі з цвіком было нельга. Пакаранне за тупасць прыходзіць імгненна. З таго боку прутаў выбягае невядомая дзяўчынка, якая штурхае ключ далей у калідор, націскае на руку Джеймсу і ззекліва смеецца. Праз некаторы час Джеймс усё ж такі забірае сваю здабычу. На другім паверсе ён заўважае вельмі крыповую карціну. У чарговым перакрытым прутамі калідоры стаіць жудаснага выгляду дзядзька з металічнай пірамідай на галаве. Піраміда галовы не рухаецца і маўкліва назірае за галоўным героем. У адным з пакояў Джеймс знаходзіць пісталет. Раптам ён чуе крык. У суседнім пакоі з'яўляецца мёртвае цела, якое сядзіць на крэсле перад тэлевізарам. Галоўны герой не вырашаецца зняць з галавы мерцвяка кавалак тканіны, але я думаю, і так зразумела, чый твар мы б убачылі за ёй. Тым часам піраміда галовы чудзік бясследна знік, так што пастраляць па ім з пісталета пакуль не атрымаецца. Джеймс чуе, як у адным з пакояў кагосьці вельмі моцна ванітуе. Ён трапляе ў кватэру, на кухні якой знаходзіцца труп у халадзільніку. У прыбіральні пратаганіст выяўляе пухленькага хлопца ў панічным стане. Калі той заўважае Джеймса, ён кажа, што да забойства чалавека ў халадзільніку ён не мае ніякага дачынення, і труп чыліў там яшчэ да таго, як ён сюды прыйшоў. Джеймса атрымоўваецца супакоіць суразмоўца, і той прадстаўляецца імем Эдзі. Эдзі не мясцовы, і па ягоных словах у Сайлент-Хіле ён апынуўся таму, што яго хтосьці пераследаваў. Ён нібы зайшоў у пакой, убачыў труп у халадзільніку і пабег у прыбіральню з адчуваннем, быццам пераеў тых самых зефірак. Пратаганіст раіць хлопцу хутчэй узяць сабе ў рукі і пакінуць горад. Эдзі з гэтай ідэяй згаджаецца, прапануе аб'яднацца ў групу і выбрацца з горада разам, але Джеймс адмаўляецца, бо ўсё яшчэ знаходзіцца ў пошуках важнага для яго чалавека. Ён жадае Эдзі быць асцярожным і вяртаецца да пошукаў. This whole town. There's something wrong with it. Might be best if you just get out of here. Yeah, you're right. Hey, you want to come with? Maybe together we can find a way out of this town. Oh, sorry, but I can't leave. Not yet. I need to find someone. Oh. And Eddie. Be careful. Yeah, you too. З 3 манетамі Джеймс вырашае загадку шкатулкі. І, дарэчы, вось тут будзе цікавая дэталь. Загадка апавядае пра жанчыну, якая бегла ад свайго мужа-аб'юзера і ў выніку памерла ад укусу змеі. Для вырашэння галаваломкі трэба было вызначыць, што вінаваты ў смерці жонкі менавіта мужчына. У якасці ўзнагароды Джеймс атрымлівае ключ ад дзіўнага пакоя, які выглядае нават занадта добра у параўнанні з іншымі. Толькі наяўнасць вялікіх чырвоных дзвярэй не вечаць аблічча апартаментаў. Настолькі ў пакоі Джеймс заўважае хустку. Яна добра яму знаёмая. Усё кажа пра тое, што гэтая хустачка належала Мэры. У гэты ж момант у пакою летае цела монстра-манекена. Асцярожна зацірнуўшы на кухню, Джеймс становіцца сведкам таго, як піраміда галовы займаецца непатрэбствамі з іншымі манекенамі прама на кухонным стале. Герой хаваецца ў шафе, але піраміда галовы упэўнена і злавесна рухаецца да яго. Джеймс дастае пісталет і страляе прама ў металічны капелюш монстра. Піраміда, што на першы погляд абсалютна фіялетава, она выпушчаная ў яго галаву кулі.
І ўсё ж праз пару секунд ён пачынае дзіўна сябе паводзіць, а пасля і зусім губляе цікавасць да галоўнага героя. Ён разгортваецца, хапае цела монстра-манекена і пакідае пакой праз тыя самыя чырвоныя дзверы. Джеймс выходзіць з шафы і ідзе следам, але за дзвярыма знаходзіцца праход у іншы будынак, а дакладней вымірэнне. Прайшоўшы праз гэты праход, Джеймс як бы пераключыў стан свету з туманнага на альтэрнатыўныя ці тагасветныя. З'ява гэтая такая ж таямнічая, як і ўсё астатняе ў гэтым горадзе, і перыядычнае зацягванне галоўнага героя ў тагасветнае вымірэнне адбываюцца ў кожнай гульні серыі Silent Hill. Гэтае самае тагасветнае вымірэнне уяўляе сабой жах, у якім асяроддзе ператвараецца ў скажоную версію самога сябе. У рэмейку гэты свет выглядае пабудаваным на іржавым металічным каркасе. Яно выглядае як разваліны, цёмнае і значна больш жудаснае, чым той свет, які нам даводзілася назіраць раней. Знаходзіцца ў ім больш небяспечна. Монстраў становіцца больш, а самі яны становяцца больш агрэсіўнымі. І калі загадкі і галаваломкі ў туманным Silent Hill'е, нягледзячы на свае дзівацтвы, былі больш-менш звычайнымі, то ў тагасветным варыянце загадкі і механізмы працуюць не іначай, як за кошт нейкай містычнай сілы. Напрыклад, увесь сегмент у гатэлі будзе прысвечаны рашэнню галаваломкі з гадзіннікам, для якой трэба адшукаць гадзінную, хвілінную і секундную стрэлкі. А для таго, каб іх знайсці, неабходна цягаць і круціць розныя вентылі, суваць руку ва ўнітаз да краёў напоўнены лайном і лічыць матылькоў у пакоі з матылькамі. Ну і зноў суваць руку ў дзіркі ў сцяне. У адным з пакояў Джеймс сустракае дзяўчыну з могілак з пачатку гульні. Дзяўчына называецца імем Анджела. У вельмі прыгнечаным стане яна ляжыць на падлозе ў пакоі насупраць велізарнага люстэрка з акрываўленым кухонным ножом у руцэ. Ад дэпрэсіўнага вайба Анджелы разам з яе цалкам сабе прамалінейнымі прамовамі у героя ўзнікаюць думкі аб тым, што дзяўчына жадае вось прама зараз сысці з гэтага сервера. Джеймс адгаворвае яе, але дзеўка відавочна не зусім у адэкваце, і на першы погляд можа здацца, што яна закінулася нейкімі прэпаратамі. У сваіх пошуках яна таксама не асабліва прасунулася, а на пытанне Джеймса аб яе маці Анджела рэагуе вельмі востра. Пачуўшы ветлівасць, яна пытаецца аб поспехах Джеймса ў пошуках важнага яму чалавека. Джеймс вырашае быць адкрытым і паказвае Анджеле фатаграфію мэры і кажа ёй, што на самой справе ён шукае сваю жонку, а таксама той факт, што ягоная жонка памерла яшчэ 3 гады таму. Падобныя гісторыі прымушаюць Анджелу запанікаваць, што ёй трэба тэрмінова адшукаць маму. Джеймс прапануе скласці ёй кампанію, бо ў горадзе небяспечна, але Анджела адмаўляецца. Яна не жадае затрымоўваць галоўнага героя. Але што да небяспечнага вострага прадмета ў яе руках? Анджела просіць Джеймса патрымаць яго ў сябе, таму што па яе словах, калі яна не аддасць нож, то можа нарабіць спраўу. І ўсё ж пад канец дыялогу, калі Джеймс робіць крок, каб забраць нож, Анджела выстаўляе нож у яго бок, а затым ледзь не плача і просіць прабачэння за свае дрэнныя паводзіны. Яна кладзе нож на шуфлядку і уцікае прэч з пакоя. Галоўны герой забірае гэты прадмет у свой інвентар і адпраўляецца далей. We have to find my mama. Should I go with you? This town really is dangerous. Now I know what you meant back there in the cemetery. No, it's okay. Besides, I'd just slow you down. What about that? Will you hold it for me? Sure. No problem. If I kept it, I'm not sure what I might do. No! I'm sorry! I've been bad! Please don't! Джеймс спускаецца на першы паверх тагасветнага блок-рыку і ўваходзіць у дзверы, дзе сярод металічных клетак блукае піраміда галовы. Гэтым разам узброены сваім фірмовым вялікім ножом. Што ў арыгінале, што ў рэмейку, у гэтым босфайце ваяваць не абавязкова. Бітва ідзе на час, і ўсё, што патрабуецца ад Джеймса, гэта выжыць і проста ганяць апанента па арэне. Бліжэй да канца файта гэтая задача будзе складняцца тым, што Пірамід Хэд пачне рухацца з павелічанай хуткасцю. Дадзеную бітву можна прайсці нават не марнуючы набоі. Як толькі
толькі час скончыцца, ў паветры загудзіць сірэна, і пірамідагаловы страціць да Джеймсу цікавасць. Ён падыдзе да велізарных сталёвых брамаў і без асаблівых намаганняў расхісне іх аднім лёгкім ударам рукі і пакіне месца бітвы. Джеймс у шоку пойдзе за ім і цудоўным чынам апынецца на прыкрытых туманам вуліцах Сайлент-Хіла. А гэта значыць, што ён пакінуў тагасветнае вымярэнне. Джеймс у адпаведнасці з мапай павінен выйсці напрамую ў парк Роузвотер. Па шляху пратаганіст заўважае дзяўчынку, якая сядзіць на плоце і раней зладзіла яму падлянку ў гатэлі. Дзяўчынка неяк негатыўна настроена да героя і на спробе завесці з ёй дыялог адказвае абразамі Джеймса дурнем. Яна сціскае ў руках канверт, і калі пратаганіст звяртае на яго ўвагу, дзяўчынка крычыць, што Джеймс ніколі не любіў Мэры і заканчвае дыялог. What you got there? None of your business. You didn't love Mary anyway. What? Hey, wait! Тое, што нейкая маленькая не вельмі выхаваная дзяўчынка назвала імя яго жонкі, збянтэжыла галоўнага героя. Джеймс працягвае свой шлях у парк Роузвотер, які знаходзіцца на беразе возера Талука. Парк аказваецца бязлюдным, як і ўвесь астатні Сайлент-Хіл. Але, праверыўшы альтанку, Джеймс бачыць сваю каханую жанчыну, якая любуецца возерам. Ён не верыць сваім вачам і называе яе імя Мэры. Аднак тая абарачваецца, і, разглядзеўшы яе твар, пратаганіст разумее, што памыліўся. Кабета сапраўды вельмі падобная на Мэры. Розніца толькі ў фрызуры, адзенні і колеры вачэй. На гэтым падабенствы не заканчваюцца. Калі Джеймс тлумачыць, што ён пераблытаў мадам са сваёй памерлай жонкай, яна ўяўляецца імем Марыя. Характар у Марыі значна больш разнявольны, чым у Мэры. І яна спяшаецца гэта прадэманстраваць. Яна спрабуе дакрануцца да галоўнага героя, каб той адчуў цепло яе цела. Падобны жэст бянтэжыць Сандэрленда. Ён уключае недатыку і спрабуе сысці, каб працягнуць шукаць Мэры. Але Марыя спыняе яго і распытвае Джеймса аб падрабязнасцях датычна таямнічага ліста ад памерлай 3 гады таму жонкі. Пратаганіст расказвае Марыі пра асаблівае месца і пра тое, што гэтым месцам ёй лічыў гэты парк. Але цяпер, магчыма, ёсць яшчэ нейкае мястэчка, пра якое Джеймс ніяк не можа успомніць. Марыя праяўляе ініцыятыву і заяўляе, што непадалёк ад парку ёсць месца, якое заўсёды карысталася папулярнасцю сярод закаханых пар. І калі Джеймсу так трэба знайсці сваю каханую, то чаму б не прагуляцца туды і не праверыць. Яна зноў бянтэжыць героя сваім дакрананнем, а затым прапануе адправіцца ў шлях да вялікага здзіўлення Джеймса, які хацеў бы не ісці на сустрэчу жонкі ў суправаджэнні іншай жанчыны. Аднак Марыя тут жа прымаецца спрытна маніпуляваць галоўным героем, закочваючы мікраістэрыку, тыпу, як ён можа кінуць яе тут адну, пакуль па горадзе монстры блукаюць. І замест таго, каб задаць пытанне, а як жа ты тут да майго прыбыцця тусіла, Джеймс вырашае прагнуцца і ўзяць Марыю да сабе ў каманду. You loved her, didn't you? Didn't you? All right, just... Come on. So it's okay. Yeah. Разам героі пакідаюць парк, і Марыя прапануе зрэзаць шлях праз матэль. Па шляху яна раз-пораз будзе спрабаваць развесці скаванага Джеймса на пагаварыць і нават адкрыта фліртуе з ім. Але галоўны герой коштам тытанічных намаганняў трымае сябе ў цуглях. Для таго, каб адчыніць браму ў двары матэля, Джеймс і Марыя ўрываюцца ў пустыну Мары, дзе тая працягвае фліртаваць. Выйшаўшы на вуліцы Сайлент-Хіла, парачка дабіраецца да чарговага разлому ў дарозе. Іх пачынаюць пераследаваць пачвары, і Джеймс ахвяруе сваёй легендарнай дошкі з цвікамі, каб перакрыць шлях нечысці. Але літаральна адразу ж знаходзіць больш эфектыўную замену ў выглядзе металічнай водаправоднай трубы. Герой знаходзіць бліжэйшую дзірку ў плоце, што дазваляе ім выратавацца. Яны аказваюцца каля запаснога ўваходу ў будынак. Дзверы зачынены, але Марыя хутка вырашае гэтае пытанне, выцягнуўшы са свайго дэкальтэ патрэбны ключ. Увайшоўшы ўнутр, мы разумеем, што шлях прыгод прывёў нас у стрип-клуб пад назвай «Райская ноч». Марыя круціцца ў пілона і недвухсэнсоўна намякае на тое, што нездарма у яе паміж грудзей ляжаў ключ ад гэтай установы. Джеймс адчувае сябе ніякава, і перформанс не прыходзіцца яму даспадобы. Па словах Марыі, стрип-клуб не з'яўляецца тым месцам, пра якое яна казала, і ім трэба проста прайсці наскрозь. Але калі лёс прывёў герояў у райскую ноч, то чаму б ім не расслабіцца хоць на пару хвілін? Цярпенне героя пачынае заканчвацца, і Джеймс заяўляе, што на гэта няма часу, але Маша ў чарговы раз выкарыстоўвае ўжо правераную слабасць пратаганіста. Яна ўключае акторку і паказальна намотвае соплі на кулак.
расказвае пра складанасці быцця ў гэтым праклятым горадзе. Гэта прымушае Джеймса зноў папусціцца. Ён прыносіць свае прабачэнні і крыху раскрывае душу сваёй спадарожніцы. Ён пачынае сумнявацца ва ўласнай адэкватнасці. Ну, які ліст можа быць ад мёртвай жонкі? Марыя вырашае падтрымаць протагоніста і для зняцця напружання прапануе выпіць віскі. Але тут ужо Джеймс на маніпуляцыю не вядзецца, хаця можна заўважыць, што адмова даецца яму з цяжкасцю. Таму Марыі даводзіцца піць у адзіноце. Am I crazy? You know, for thinking she could be here. Fine. Be that way. Here's to hope undying. Яны вяртаюцца на вуліцы Салент-Хіла, якраз па тым адпаведным боку разлома на дарозе, куды нас увесь гэты час вела мадам. Аказваецца, гэта сквер Мунгроў. Тут размешчана каменная статуя дзяўчыны. З ёй звязана гарадская легенда, якую Марыя з задавальненнем расказвае Джеймсу. Калісьці даўно ў мясцовых краях жыла дзяўчына, якую абвінавацілі ў вядзьмарстве і прысудзілі да смерці праз выгнанне на выспу пасярод возера. У горадзе знайшоўся мужчына, які закахаўся ў гэтую дзяўчыну, і кожную ноч ён у таямніцы ад усіх гроб на лодцы па возеры, запасам ежы і каханнем. Каб яе каханы змог адшукаць шлях да выспы ў начной цемры, дзяўчына выходзіла на бераг са свечкай у руках. І да пэўнага часу такая схема працавала, пакуль аднойчы не ўзнялася моцная бура. Бура затушыла свечку і накрыла мужчыну ў дарозе. Кавалер не хацеў здавацца і разварочваць лодку назад, нягледзячы на цемру і моцныя хвалі. У выніку ён так і патануў у гэтым возеры. Дзяўчына да канца не губляла надзею і працягвала выходзіць на бераг выспы са свечкай у руках, каб паказаць шлях свайму каханаму. Невядома, наколькі праўдзівая гэтая гісторыя, але праз час дзяўчыну зрабілі мясцовай святой апякункай. Джеймс расчараваны ўздыхае, паколькі мэры тут няма і быць не можа. У гэтым скверы герой ні разу ў сваім жыцці не быў. Марыя заклікае яго не кідаць надзею і не адчайвацца, бо можна праверыць яшчэ іншыя месцы. Яе перабівае чысці крык з будынку непадалёк. Пачуўшы яго, Джеймс тут жа ўстае і прапануе прайсціся, каб даведацца, хто крычаў і па якой прычыне. Будынкам аказваецца кінотэатр, і герой смела лезе ў выбітае акно на разведку, папрасіўшы Марыю пачакаць звонку. Унутры ён чуе галасы. Гэта былі таўстун Эдзі і тая самая дзёрзкая дзяўчынка. З іх дыялогу высвятляецца, што дзяўчынка крычала не таму, што яна ў небяспецы, а ўсяго толькі таму, што бачыла ў зале пацука. Калі Джеймс першы раз сустракаў Эдзі, той казаў, што за ім хтосьці гнаўся. Цяпер жа становіцца вядома, што гналіся за ім паліцыянты, ад якіх Эдзі збег у Салент-Хіл. Але, меркуючы па ягоных словах, копы ад яго ўжо адсталі. Джеймс дастаткова моцна шуміць, так што незаўважным ён застаецца нядоўга. Апынуўшыся ў зале, ён сустракае Эдзі, які ёсць марозіва прама з вядра рукамі. Прывітаўшыся, Джеймс без негатыву або задняй думкі жартуе пра тое, што да Эдзі вярнуўся апетыт. Аднак па твары хлопца відаць, што дадзены жарт яго вельмі закрануў і прымусіў напружыцца. Святло праектара ў зале гасне. Эдзі меркуе, што гэта забаўляецца дзяўчынка, якую клічуць Лора. Джеймс хоча распытаць Лору аб тым, што ёй вядома пра мэры, і адпраўляецца яе шукаць. Ён кліча з сабой Эдзі, але той пакрыўдзіўся на жарт і аддае перавагу не паднімаць сваю дупу з крэсла і працягваць жэрці рукамі сваё марозіва. At least you got your appetite back. Hell. That's probably just Laura messing around. I'm gonna go look for her. You coming? Now you want me to come with you? Never mind. Дзяўчынка паспявае выскачыць з будынка. Марыя толькі ўбачыла, у які бок тая бегла. Мы бачым, як Лора ўваходзіць у будынак бальніцы Брукхевен. Героі ідуць следам. Яны знаходзяць дзяўчынку на лесвічнай клетцы. Яна ўпрыгожвае сцяну сваімі малюнкамі. На жаль, і тут нам не атрымоўваецца вывесці Лору на гутарку, таму што дзяўчынка працягвае ўцякаць. І на гэты раз яна хаваецца ў глыбіні будынка, замкнуўшы за сабой дзверы. Джеймс з Марыяй шукаюць іншы праход. Раптам Марыі становіцца дрэнна. Яна заходзіць у бліжэйшую палату і, пасеўшы на ложак, глытае пару колаў абезбола. Па яе словах, з ёй усё ў парадку. Проста хутчэй за ўсё шкляначка віскі ў райскай ночы дае аб сабе ведаць. Каб не мучыць мадам, пратаганіст раіць ёй крыху паляжаць, пакуль ён зоймецца пошукамі Лоры. Напрыканцы Марыя пытаецца ў Джеймса, што будзе, калі ён не знойдзе мэры, на што той адказвае, што пра гэта не думаў.
I wanted to ask you. What if you can't find Mary? What will you do? I haven't really thought about that. Get back soon, okay? Даследуючы калідоры бальніцы, Джеймс знаходзіць Лору на трэцім паверсе, аднак праход да яе перакрыты тоўстымі металічнымі дзвярамі. Лора ўсё яшчэ не жадае ні аб чым размаўляць з галоўным героем. Каб адкрыць дзверы, трэба разгадаць чарговую галаваломку, адшукаць 3 бранзалеты. Брукхевен з'яўляецца псіхіятрычнай бальніцай. Республиканская психиатричная больница. Концовы. І ў кабінеце галоўнага доктара мы знаходзім запісы аб 3 найбольш складаных пацыентах, якія пакутуюць на розныя віды засмушэння псіхіцы. 3 бранзалеты адпавядаюць 3 пацыентам. Джеймс узяў задачу пад казырок і пайшоў на пошукі. Апроч шуканага, ён знаходзіць новых монстраў, медсясцёр, узброеных такой жа вадаправоднай трубой. Каб зраўнаваць шансы і не хадзіць на перастрэлкі з трубой, Джеймсу атрымоўваецца здабыць самы сапраўдны драбавік. У працэсе пошуку бранзалетаў Джеймс зазірае ў палату мэры, каб наведаць яе. Яна ўсё яшчэ адчувае сябе дрэнна, але падобны жэст увагі яна вельмі шануе і дзякуе героя за турботу. Але бліжэй да завяршэння беганіны за бранзалетамі, Джеймс выяўляе, што Мэрэй кудысьці знікла, не папярэдзіўшы пра гэта і нават не пакінуўшы ніякай запіскі. Пасля галаваломкі, стоячы на даху, відаць, што на туманны горад ужо апусцілася ноч, а з неба ідзе праліўны дождж. Зайшоўшы ў шахту ліфта, Джеймс знаходзіць вырваныя старонкі з чагосьці дзённіка, верагодна пацыента Брукхевена, які пакутаваў на ярка выяўленую дэпрэсію і схільнасцю да самагубства. Ніякай карыснай інфармацыі ў гэтым няма, таму Джеймс паварочваецца, каб вярнуцца на дах. Аднак ля самых дзвярэй яго ўжо чакае стары сябар, пірамідагаловы. Ён хапае пратаганіста за шыю і кідае назад у шахту ліфта. Джеймс ламае драўляныя дошкі сваім целам і ляціць уніз. Пакуль монстр застаецца на даху, Сандерленд прыземляецца на ліфт, які захраснуў паміж паверхамі. І вось так ён апыняецца на 3-м паверсе, у калідоры за металічнымі дзвярыма, дзе была Лора. Крыху пазней Джеймс знаходзіць дзяўчынку, якая гуляе з плюшавым мішкай. На гэты раз уцякаць яна не спяшаецца і неахвотна заводзіць размову з героем. Джеймс задае дзяўчынцы пытанне, адкуль тое вядомае імя яго жонкі. Яна згаджаецца расказаць пры ўмове, што Джеймс не стане на яе крычаць, таму што яшчэ ў кінотэатры мы чулі, што Лора не вельмі любіць, калі на яе павышаюць голас. Джеймс на такі дагаварнічок згаджаецца, аднак як толькі Лора пачынае свой аповед і кажа аб тым, што яна сябравала з Мэры і пазнаёмілася з ёй год таму ў бальніцы, пратаганіст тут жа зрываецца і называе дзяўчынку ілгуньяй. Ён разумее, што здзейсніў памылку, адразу спрабуе папрасіць прабачэння, але стаўленне да яго ўжо сапсавана. And how do you know about Mary? I just do. What's the big deal? Why can't you just tell me? You gonna yell at me if I don't? No. I won't. Please, just... I need to know. Mary's my friend. We met at the hospital last year. Stop lying. Laura, I'm sorry. Fine, don't believe me. See if I care. Hey! Лора пакрыўдзілася і зноў спрабуе ўцячы. Дагнаўшы яе, Джеймс просіць Лору супакоіцца і застацца з ім, бо ў горадзе вельмі небяспечна, асабліва для маленькай дзяўчынкі. Лора, тым не менш, як быццам не зусім разумее, пра якую небяспеку ідзе гаворка. Зрабіўшы выгляд, што яна супакоілася, дзяўчынка раптам успамінае, што ёй трэба забраць ліст, прычым не абы які, а ад самой Мэры, якое яна схавала ў суседнім памяшканні. Пачуўшы гэта і усведоміўшы ўсю важнасць гэтага ліста, Джеймс тут жа накіроўваецца забраць яго, не здагадаўшыся, што Лора проста падманвае яго. Скарыстаўшыся момантам, яна замыкае Джеймса ў памяшканні і з бяспечнай адлегласці прымаецца троліць на юнага дзядзьку. Раптам Джеймс пачынае адчуць набліжэнне чагосьці небяспечнага і, спалохаўшыся, просіць Лору адамкнуць дзверы. Але тая толькі абзывае яго прыдуркам у апошні раз і проста ўцякае. На Джеймса са столі нападае монстр. Гэта другі босс-файт у гульні. Праціўніка клішуць вусны з плоці, і уяўляе ён сабой закутанае ў мяшок цела з
нагамі і вуснамі ў вобласці пахвіны. Увесь гэты гамункул заключаны ў металічны каркас, які адначасова і абарона боса, і ягоная зброя. Гэты самы каркас раскладваецца на ляза, якімі монстр спрабуе парэзаць Джеймса, але Джеймс ужо ўмее добра звяртацца з трубой і дужыцца з монстрамі. Пасля бою герой падыходзіць, каб аглядзець цела зрынутага суперніка, але раптам са столі вылазіць яшчэ адны такія ж вусны з плоці і хапаюць Джеймса нагамі і зацягваюць яго ў столь. Наступнае, што бачыць пратаганіст, гэта як яго везуць на каталцы па калідорах Брукхевен. Ён чуе гудзенне сірэны, а таксама голас мэры, які кліча яго па імі. Паступова бальнічнае асяроддзе становіцца прагнілым і ржавым. Канчаткова прыйшоўшы ў сябе у адным з пакояў будынка, Джеймс бачыць, што рэальнасць зноў пераключылася, і яго зацягнула ў тагасветную версію бальніцы Брукхевен. Цэнтральнай галаваломкай гэтага сегмента будзе закрыта на 3 замкі скрынка. Неабходна зноў адшукаць Псіхалагічна хворых. якіх мясцовы глаўлекар ніяк не мог вылечыць. Адзін з пацыентаў пакутаваў на параноідальную шизофрэнію, і яго вырашылі лечыць лоботаміяй. Другі пакутаваў на дэпрэсіўны псіхоз, і яго сталі шпігаваць антыдэпрэсантамі. Апошняга пацыента, які пакутаваў ад перарывістых выбуховых расстройстваў з прыступамі агрэсіі, вызначылі на працэдуры электрасутарагавага шоку. Да расчаравання скрынка апыняецца пустой, аднак не паспявае Джеймс знервавацца з гэтай нагоды, як на сцяны ззаду яго спадае заслона, агаляючы дзверы статуі панны на ёй. У роце ў панны знаходзіцца кнопка ад ліфта з пазначэннем -1 паверха. Даследуючы -1 паверх, склеп, Джеймс знаходзіць меднае кольцо. Адначасова з гэтым да яго ў пакой забегае згубленая Марыя, якую наш герой па звычцы называе імем Мэры. Зразумеўшы, што ён у чарговы раз памыліўся, Джеймс просіць прабачэння і кажа, што рады, бо яна ўсё яшчэ жывая. Падобная фармулёўка прымушае Марыю закаціць істэрыку, што яе тут ледзь не забілі, і ёй было вельмі страшна, а Джеймсу на яе ўвогуле напляваць, таму што ён думае толькі аб сваёй мёртвай жонцы. Маніпуляцыя ў чарговы раз спрацоўвае бліскуча, і вось ужо мужык пачуваецца вінаватым, а Маша, скарыстаўшыся момантам, лезе абдымацца і просіць ніколі яе не кідаць. Узнікае неёмкая паўза, і Марыя цікавіцца наконт ягоных поспехаў у пошуку Лоры. Джеймс кажа ўсё як ёсць, што дзяўчынцы зноў удалося збегчы, але ў сваю чаргу ён пытаецца, чаму жанчына так непакоіцца за дзяўчынку. Па словах Марыі, раней з Лорай яны не сустракаліся, але дзесьці ў глыбіні душы яна перажывае за Лору і лічыць правільным учынкам засцерагаць яе, тым больш у такім месцы, як Silent Hill. Anyway, I'm glad you're alive. Anyway? What do you mean, anyway? I was almost killed back there. I have never been so scared in my whole life. All you care about is that dead wife of yours. You couldn't care less about me, could you? No, I just... Then stay with me. Don't leave me alone again. Пагаварыўшы, герой адпраўляецца далей, і ў адным з бальнічных калідораў яны пападаюць пад дождж. І пакуль Джеймс дзівіцца абсурднасці такой з'явы, як дождж у бальніцы, Марыя называе іх шпацыр пад дажджом вельмі рамантычным, хоць у выніку і пераводзіць усё ў жарт. У адным з пакояў парачка натыкаецца на перакулены на падлогу халадзільнік. Джеймс спрабуе адкрыць яго, але дзверы не паддаюцца. Але варта яму падлучыць да гэтай справы далікатную дзяўчыну з манікюрам, як халадзільнік адчыняецца. Ці варта гэта расцэньваць як намёк на тое, што сваімі маніпуляцыямі Марыя канчаткова загубіла мужчынскі пачатак Джеймса, вырашайце самі. У халадзільніку знаходзіцца яшчэ одно калечка, гэтым разам свінцовае. Джеймс апранае кольца на пальцы пана на дзверы, і тыя магічным чынам адчыняюцца. Марыя па нейкай прычыне баіцца заходзіць у праход, спасылаючыся на тое, што ёй гэтая ідэя не падабаецца, але Джеймс працягвае ёй руку. Ён пераконвае сяброўку ў тым, што ўсё будзе добра. Спачатку нічога не прадвесіць бяды. Яны ідуць па доўгім калідоры да выхаду са шпіталя, аднак затым мы чуем стромныя гукі, гучны скрыгат металу. Прыглядзеўшыся, Джеймс заўважае ў цемры пірамідагаловага з вострай дзідай у руках. Героі пачынаюць уцякаць. Аднак пераследавальнік вельмі настойлівы і не адстае ні на крок. У канцы калідора бачна ліфт, і на шляху да яго Марыя спатыкаецца і падае на падлогу. Джеймс паспявае забегчы ўнутр, аднак дзверы пачынаюць зачыняцца, і нягледзячы на намаганні герояў, у Марыі не атрымліваецца пралезці ў ліфт. Піраміды ж без ваганняў пранізвае яе сваёй дзідай наскрозь. Яе твар застывае ў поглядзе на Джеймса, а затым цела Марыі адцягвае, а дзверы ліфта зачыняюцца, і пакінуты ў адзіноце пратаганіст ад бяссілля падае на калені.
Джеймс вырашае ісці далей. Ён знаходзіць на стале ключ ад зачыненых уваходных дзвярэй, але, паглядзеўшы ў акно, ён бачыць Лору, бягучую па вуліцы. Свет усё яшчэ знаходзіцца ў тагасветным стане, а гэта азначае, што на кожным куце дзяўчынку можа чакаць небяспека. Таму Джеймс адпраўляецца за ёй, адбіваючыся ад монстраў. Пры гэтым дзяўчынцы нейкім цудам атрымоўваецца абмінуць натоўп монстраў. У выніку Джеймс апыняецца ў тагасветнай версіі бара Нілі, дзе на сцяне ззаду музычнага апарату, той, што спачатку гульні, віднеецца надпіс. Калі герой хоча ўбачыць мэры, то яму давядзецца памерці. Аднак гэта не гарантуе тое, што яны з мэры апынуцца ў адным месцы. Прайшоўшы яшчэ далей міма таксафона, хтосьці тэлефануе. Джеймс адказвае на званок, аднак з таго канца даносіцца толькі маўчанне. Мусіць ашуканцы, падумаў Джеймс і вешае трубку, але адразу пасля гэтага з апарата выпадае паперка з гайдам, куды яму варта ўзяць курс. Назад у парк Роузвотер, каб адшукаць каменную панну і забраць ключ у яе ног. Як толькі Джеймс апынецца ў парку, адбудзецца пераключэнне рэальнасці і тагасветнае вымярэнне саступіць месца імглістаму Сайлент-Хілу. Каля статуі стаіць Анжела. Яна прыбывае ў прастрацыі і на пытанне Джеймса пра тое, ці стала ёй лепш, адказвае філасофскім тэкстам, што ўсё вакол стала па-іншаму і рэчам уласціва мяняцца. Таксама яна кажа, што яе мамы хутчэй за ўсё ў гэтым горадзе няма і што маці больш не хоча бачыць Анжелу. Джеймс здзяйсняе спробу падбадзёрыць суразмоўцу і кажа ёй, што рады яе бачыць. Анжела разумее гэтую фразу неяк па-свойму, з нейкай наіўнасцю, але пачуўшы тлумачэнне, што ён рады бачыць яе жывой, дзяўчына спускаецца з нябёсаў на зямлю і збіраецца пайсці. Пратаганіст зноў прапануе ёй аб'яднацца ў адну каманду, каб паспрабаваць выбрацца з горада разам, але Анжела быццам не разумее. Джеймс спрабуе даведацца, ці ўсё з ёй нармальна. Дакранаецца яе плеча, на што Анжела вельмі востра рэагуе, зрываецца на крык, а затым уцякае прэч з парку. Anyway, I'm happy to see you. Happy to see me? Alive, I mean. Oh. Yeah. I better get going. You still don't want me to go with you? If we stick together, we might just make it out of here. Out of where? This town. Silent Hill. No, it's fine. Okay. Oh, you didn't happen to see a little girl around here, did you? A little girl? Yeah, Angela? Are you all right? Angela? No. Please. You shouldn't be here. Angela, it's okay. No, don't touch me! Галоўны герой успамінае, навошта ён наогул сюды ішоў і раскопвае зямлю ў ног статуі. Там апыняецца скрынка, у сярэдзіне якой ляжыць ліст. З ліста становіцца ясна толькі тое, што яму варта адправіцца да будынка гістарычнага таварыства Сайлент-Хіла, а таксама ключ ад гэтага будынка. Джеймс адпраўляецца ў шлях. Гістарычнае таварыства Сайлент-Хіла — гэта гарадскі музей, але першае, што прыковвае погляд пасля ўваходу ў будынак, гэта карціна пад назвай «Туманны дзень», астанкі правасуддзя, на якой намаляваная сцэна пакарання і кат з піраміды на галаве. Джеймс адразу пазнае ў ім свайго пераследавацеля, але якім чынам піраміда галовы з карціны раптам з'явіўся ў горадзе, гэта пакуль не ясна. У адной са сцен аказваецца праход уніз. Пачынаючы з гэтага моманту, гульня ператвараецца ў адзін суцэльны абсурд. Вядома, і да гэтай падзеі гульні нельга было апісаць як асэнсаваныя і лагічныя, але зараз шукаць якое-небудзь рацыянальнае тлумачэнне наогул не варта. Каб было прасцей, давайце
Давайте просто прымем той факт, што галоўны герой канчаткова едзе з глузду. Спуск па лесвіцы ўніз аказваецца дастаткова доўгім і займае хвіліну райнага часу. У выніку Джеймс аказваецца ў калідорах месца падобнага да турмы. У рэчаіснасці, у часы грамадзянскай вайны ў ЗША на гэтым месцы і сапраўды размяшчаўся лагер для палонных. Пазней яго перарабілі ў турму Толука. Але турма гэтая была знесена яшчэ ў 20 стагоддзі, і на яе месцы быў пабудаваны будынак гістарычнага таварыства Сайлент Хіла. Пратаганіст знаходзіць пакой з квадратнай дзіркай у падлозе і без асаблівых ваганняў скача ў яе. Ён апыняецца замураваны ў пакоі з цаглянымі сценамі. Прабіўшы адну з іх трубой, ізноў аказваецца ў турэмных калідорах, але ўжо ў тагасветным варыянце. Там Джеймсу трэба будзе адкрыць краты ў падлозе, каб зноў скокнуць уніз. Джеймс прыходзіць у сябе ўжо ў турэмнай сталовай. За адным са сталоў ён заўважае труп з прастрэленай галавой. Непадалёк ля сцяны ў цемры сядзіць Эдзі з рэвальверам у руках. Ён разважае, як лёгка насамрэч пазбавіць чалавека жыцця. Заўважыўшы Джеймса, ён раптоўна пачынае апраўдвацца. Маўляў, гэты мужык з прастрэленай галавой напаў на яго, і Эдзі прыйшлося абараняцца. Пры гэтым хлопец пачынае нервавацца, а Джеймс задае навадныя пытанні. Гэта прымушае Эдзі блытацца ў паказаннях. У выніку высвятляецца, што забіты мужык не нападаў на Эдзі, а тарашыўся на яго, зекваўся, абзываў, кпіў і не рэагаваў на просьбу спыніцца. Герой спрабуе растлумачыць маладому чалавеку, што нельга забіваць кагосьці проста таму, што ён не так на табе паглядзеў, але Эдзі накіроўвае на яго ствол пісталету. Аднак, засмяяўшыся над спалоханай фізіяноміяй пратаганіста, кажа, што гэта ўсё жарт, а цела ўжо ляжала тут, калі ён прыйшоў. Эдзі вырашае пакінуць сталовую. Just put the gun to their head and... The way he looked at me, I just had to do it. He looked at you? I thought you said he came at you. Yeah, I mean... I could see it in his eyes. His eyes? He kept looking at me, making fun of me. I told him not to, but he didn't listen. Eddie, you can't just kill someone because the way they looked at you. I was just joking. The guy was dead when I got here. I got you, didn't I? Well, anyway, I better get going. Wait. You're gonna go out there alone? Yeah. Ну, а Джеймс, прайшоўшы далей, аказваецца ў турэмным блоку. Цэнтральнай галавломкай гэтай лакацыі стануць вагі пад статуяй Феміды. Бегаючы па секцыях турмы, Джеймс знаходзіць гіры рознай масы і ўраўнаважвае чары вагаў. З рукі Феміды выпадае меч, які апыняецца рычагом ката. Ззаду статуі знаходзіцца эшафот з 6 шыбеніцамі і плітой з загадкай. Пры дапамозе атрыманага рычага трэба азнаёміцца з 6 кейсамі зняволеных, якіх прыгаварылі да пакарання. Трэба выбраць аднаго, хто менш за ўсіх заслугоўвае смерці. І калі выбар зроблены правільна, Джеймс падыходзіць да шыбеніцы, трымаецца за петлю, пасля чаго падае ў люк. Герой трапляе ў морг і зноў знаходзіць дзірку ў падлозе, скача ўніз і знаходзіць наступную і зноў скача. Але і на гэтым падарожжа ўніз пад зямлю не заканчваецца. Джеймс залазіць у іржавы ліфт і, спусціўшыся на ім, трапляе ў жудасны лабірынт. Сцены нагадваюць калідоры жылога дома. На падлозе ляжыць скрываўленая газета, на якой у невялікім артыкуле опісваецца выпадак забойства некага Томаса Ароскі. Прычынай смерці ўказаныя шматлікія колата-рэзныя раны шыі і левага боку тулава, якія нанеслі вострым прадметам. Пры гэтым, зыходзячы з таго, што з месца забойства не былі выкрадзеныя грошы і каштоўнасці, а Томас быў вядомы прыхільнасцю да алкаголю і схільнасці да агрэсіі, паліцыя выказала здагадку, што забойства адбылося не з карысці, а з-за канфлікту, магчыма, у стане эфекту. Гэтая газетная выразка знаходзіцца тут не проста так.
паколькі ў ёй гаворыцца аб забойстве бацькі Анжелы. Яе прозвішча таксама Ароска, а улічваючы, што калі Джеймс сустрэў яе ў гэтым гатэлі, яна ляжала перад люстэркам з закрываўленым ножом у руках, які Джеймс да гэтага часу цягае з сабой. А выснова тут такая: Анжела прырэзала свайго бацьку, і прычыны на гэта былі. Яна відавочна падвяргалася гвалту з яго боку, ад чаго тая атрымала псіхалагічную траўму на ўсё астатняе жыццё, чым тлумачацца яе дзіўныя паводзіны і відавочнае засмучанне псіхікі, калі яе кідае з аднаго настрою ў іншы, асабліва калі тая чуе нейкія словы, якія нагадваюць ёй аб гэтым эпізодзе, які моцна яе траўмуе, альбо моманты, калі Джеймс спрабаваў да яе дакрануцца. Таму калі Анжела прабачалася перад героем за свае дзіўныя паводзіны, яна выкарыстоўвала такія выразы, як «я больш не буду». Так звычайна гавораць дзеці, але не дарослыя. Яшчэ ў гульні пра гэта не гаворыцца напрамую, але ёсць намёкі на тое, што па шляху баці Анжелы пайшоў яшчэ ейны брат. Аднак ягоны лёс невядомы. Адзіным блізкім чалавекам з яе сям'і была маці, якую яна і спрабавала адшукаць у Сайлент-Хіл. Аднак яна зразумела, што мамы ў гэтым горадзе няма, і зараз ёй застаецца толькі пакутаваць. Джеймс знаходзіць Анжелу на падлозе ў пакоі. Яна знаходзіцца ў стане істэрыкі і просіць яе не шапаць. Раптам яна заўважае за спіной пратаганіста свайго тату, які аказваецца монстрам. Ён нападае на Джеймса і ламае сцены пакоя. З'яўляецца магчымасць разглядзець яго. Выглядае татачка вельмі абстрактна. Вонкава ён нагадвае два целы, якія ляжаць на ложку, абцягнутыя скурай. Я падазраю, што сімвалізм тут дастаткова відавочны, каб не тлумачыць гэта. Татачка становіцца босам. У выніку Джеймс перамагае яго на адкрытай арэне. У адным з пакояў знаходзіцца тэлевізор, з якога даносіцца голас бацькі Анжелы, які лаяў сваю дачку. У пакой забегае Анжела, якая ў лютасці штурхае цела монстра, а затым кідае на яго тэлевізор. Джеймс просіць Анжелу супакоіцца, але тая занадта разагналася, і замест таго, каб супакоіцца і падзякваць герою за абарону ад татачкі, яна абвінавачвае Джеймса ў тым, што ён такая ж брыдота, як і яе бацька, бо яна ўжо ведае, што ўсім мужикам трэба толькі адно. Джеймс, вядома ж, не такі, і нягледзячы на буру негатыву ў свой адрас, ён захоўвае высакароднасць і абяцае не чапаць Анжелу, бо ўсё, што яму трэба, гэта знайсці Мэры. На гэтым істэрыка Анжелы раптам спыняецца, і яна пачынае аказваць ціск на Джеймса. Яна кажа, што ён стаміўся ад сваёй жонкі і, магчыма, ужо знайшоў сябе кагось ёй на замену, проста не хоча гэтага прызнаваць. Джеймс адмаўляе гэта абвінавачванне. Тады Анжелу пераклінівае. Яна кажа, што ёй трэба ісці шукаць маму. Яна пакідае героя аднаго. It's okay. It's over. Don't even try. Try what? Like you don't know. I see what you're doing. It's always the same with you. You're only after one thing. Go ahead. Say it. Or you could just force me. Like he always did. You disgusting pig. I hate you. I hate you. I don't know who you think I am, but I don't want to hurt you. I just want to get my Mary back. You're Mary. Your own little Mary. At least she was. For a while. Admit it. You didn't want her around anymore. No. You probably found someone else. No! I need to find my mama. Словы Анжелы моцна закранулі нешта ўнутры Джеймса, але часу на рэфлексію няма, таму ён адпраўляецца шукаць шлях. Джеймс бачыць зверы і ўваходзіць у пакой, дзе на здзіўленне бачыць Марыю, жывую і здаровую. Яна сядзіць на крэсле па другі бок металічных кратаў. Джеймс відавочна не чакаў убачыць яе тут, асабліва пасля таго, як яе забілі ў яго на вачах. Але Марыя як быццам не разумее, чаму Джеймс так бурна рэагуе на яе з'яўленне. Больш за тое, паводзіць яна сябе яшчэ дзіўней,
чым раней і кажа пра рэчы, якія яна ведаць не можа. Напрыклад, аб тым, як яны разам адпачывалі ў гатэлі. Але Джеймс па сваёй няўважнасці забыўся забраць відэакасету, на якую парачка здымала свой адпачынак. Магчыма, гэтая касета ўсё яшчэ знаходзіцца там, у гатэлі. Тое, пра што сказала Марыя, сапраўды адбывалася ў рэальнасці, вось толькі не ў яе з Джеймсам, а ў Мэры. Якраз падчас таго сумеснага адпачынку ў Салент-Хілл, аб якім казалі ў пачатку. Джеймс зусім заблытаўся і вырашае удакладніць, а ці сапраўды перад ім зараз сядзіць Марыя, на што тая адказвае: «Так, калі табе так падабаецца». Яна кажа, што ўсё роўна, хто яна такая. Галоўнае, што яна побач з ім, і для пацверджання рэальнасці свайго існавання Марыя далікатна дакранаецца з шакі Джеймса. Па ім прыкметна, што ён відавочна знаходзіцца ў разгубленасці. Заўважыўшы нерашучасць пратаганіста, Марыя зноў прысаджваецца на крэсла і заяўляе, што калі Джеймс захоча, то яна будзе чакаць яго ў гэтым пакоі. Трэба толькі знайсці спосаб патрапіць на той бок сцяны з жалезных прутоў. Яму трэба будзе вырашыць чарговую загадку. На гэты раз з кубічным механізмам, які круціцца і круціць пакой з дзвярыма. Усяго трэба прайсці 3 праходы, якія вядуць да калідораў выпрабаванняў са сваімі невялікімі загадкамі ў лабірынтах. У адным трэба шукаць прадметы, у іншым ваяваць з монстрамі ў пакоях, а ў трэцім уцякаць ад пірамід-хэду. Менавіта ў гэтым лабірынце знаходзіцца пакой самога пірамідыча. У канцы гэтага сегмента монстр заганяе Сандерленда ў тупік. Калідор перакрыты прывіднымі фігурамі людзей, але калі да Джеймса набліжаецца піраміды галовы з яго ножом, фігуры адкрываюць праход. Калідор абвальваецца, а Джеймс апыняецца каля ўваходу ў пакой Марыі. Вось толькі зайшоўшы туды, ён застае Марыю мёртвай. І зноў яе рукі пакрытыя ранамі, а твар знявечаны хваробай. Джеймс спачатку прымаецца аплакаваць смерць сваёй сяброўкі, але затым гэты парыў эмоцый змяняецца абыякавасцю. Ён пакідае цела Марыі ў пакоі, а сам успамінае пра Мэры і накіроўваецца далей на пошукі сваёй жонкі. Каля абломкаў куба тырчыць вялікі нож. Джеймс цягне яго да той дзіўнай сцяны, якая раствараецца па меры набліжання да яе. Герой выходзіць да пакоя з могілкамі. Сярод надмагільных помнікаў уяўляецца 3 з імёнамі, якія яму добра знаёмыя. Гэта надмагілі Анжелы, Эдзі і самога Джеймса Сандерленда. Перад кожным з іх выкапана магіла. Гэта намякае на далейшы лёс гэтых людзей. Джеймс ужо не дзівіцца падобнаму. Ён моршкі скача ў яму. Чарговы калідор, на гэты раз пакрыты крывёй, і чарговыя дзверы, за якімі Джеймс сустракае Эдзі. Хлопец відавочна не ў духу і высвятляе адносіны з трупам, які ляжыць ля сцяны. Заўважыўшы набліжэнне Джеймса, ён крыху супакойваецца і нават вітаецца з героем. Джеймс спрабуе высветліць, чым Эдзі тут займаўся, і гэтае пытанне выводзіць хлопца з сябе. Ён цытуе спіс абраз, якімі хейтер абражаў Эдзі за яго лішняй масы. Усё сваё жыццё Эдзі сутыкаўся з фэтшэмінгам у свой адрас, што ў выніку пакінула ў ягонай свядомасці адбітак, які выклікае прыступы агрэсіі як спосаб абароны. Затым ягоны паток негатыву выплюхваецца на Джеймса, які, на думку Эдзі, насамрэч такі ж, як і ўсе астатнія задзіракі, бо пратаганіст смяяўся над ім з самага пачатку. Хутчэй за ўсё, пад насмешкай ён мае на ўвазе тую фразу пра апетыт, якую Джеймс упусціў у кінатэатры. Эдзі наводзіць пісталет на Джеймса, але тут цярпенне Сандерленда прыходзіць да канца, і хлопец атрымлівае удар. Галоўны герой ужо наўпрост кажа, што Эдзі патрэбная дапамога спецыяліста, аднак той спрытна парыруе, заяўляючы, што Джеймсу таксама патрэбная дапамога, бо і яго гэты горад паклікаў да сабе. Больш за тое, па словах Эдзі, яны з пратаганістам падобныя больш, чым гэта можа здацца на першы погляд. І каб даказаць гэта, ён хапае рэвальвер і выклікае на паядынак у суседнім памяшканні. What are you doing? What's it look like I'm doing? You fat, disgusting piece of shit, you make me sick. You gonna cry, fat ass? You gonna run to your mama? Waste of skin? Why don't... Maybe he was right. Maybe I am nothing but a fat, disgusting piece of shit. But you know what? It doesn't matter if you're smart, dumb, ugly, pretty. It's all the same once you're dead. And a corpse can't laugh! Eddie. What's that? You want to talk down to me some more? Tell me to relax? You're just like the rest of them, James. No, I don't want... Shut up! You think I'm stupid. You think I don't see it.
But you've been laughing at me all along. Ever since we first met. But you ain't laughing now, are you? You need help, Eddie. Don't get all holy on me, James. This town called you too. You and me are the same. We're not like other people, don't you know that? Well, you're about to find out. Бой праходзіць у халадзільніку з мяснымі тушамі на гаках. Перад нападам Эдзі расказвае сваю гісторыю. Аднойчы яму надакучыла, як нейкі знаёмы здзекаваўся над ім, і Эдзі з рэвальвера стрэліў у сабаку свайго крыўдзіцеля, ад чаго тая пакутліва памерла. Апроч гэтага, ён параніў у нагу і ўладальніка сабакі. Яго абвясцілі ў вышук. Так і адбылася гэта гісторыя, па якой Эдзі збег у Сайлент Хіл. У выніку Эдзі атрымлівае порцыю свінцу і памірае. За ўвесь час у Сайлент Хіле Джеймс забіў немало монстраў, але забойства сапраўднага чалавека гэта ўжо сур'ёзна, і ніякага палягчэння ад збаўлення ад Эдзі галоўны герой не атрымлівае. Ён ідзе да выхаду з халадзільніка. Джеймс аказваецца на прычале ля возера Талука. Цікавая дэталь, што калі з гэтага моманту паспрабаваць перачытаць ліст ад мэры, які прывёў нас у горад, то нічога не выйдзе. У канверце замест ліста будзе ляжаць толькі пустая папера. На прычале стаіць лодка, якой Джеймс вырашае скарыстацца, каб перасекчы возера і дабрацца да іншага берага, туды, дзе знаходзіцца гатэль Лейквью, у якім яны з мэры жылі падчас адпачынку ў Сайлент-Хілле. Гатэль з'яўляецца тым самым асаблівым месцам. Туман на возеры моцна абмяжоўвае бачнасць, але дзесьці ўдалечы ледзь заўважны слабы агеньчык, які паслужыць арыентырам. І Джеймс, як герой той легенды пра дзяўчыну са свечкай, грыбе насустрач сваёй каханай. Ён дабіраецца да будынка самога гэтэля, які за гэтыя гады не змяніўся. Лейквью, у адрозненні ад іншых будынкаў Сайлент-Хіла, знаходзіцца ў добрым стане. На мапе гэтэля Джеймс заўважае надпіс «Я цябе чакаю ў нумары 312». У тым самым нумары, у якім ён спыняўся са сваёй жонкай мэры. На стойцы адміністратара Джеймс знаходзіць запіску, адрасаваную яму. У запісцы сказана, што відэакасета, якую ён пакінуў у нумары, знойдзеная і захоўваецца ў зачыненай частцы гэтэля. І калі містер Сандерленд захоча, то можа яе вярнуць. З зала рэстарана даносіцца гук піяніна. Джеймс сустракае там Лору. Яна нават не спяшаецца ўцячы. Уся справа ў тым, што Лора з моманту апошняй сустрэчы падумала і вырашыла, што Джеймс можа дапамагчы ёй знайсці мэры. Па яе здагадках, мэры павінна быць дзесьці ў гатэлі Лейквью. Так яна напісала ў сваім лісце. Джеймс здзіўлены, што ліст насамрэч існуе і жадае азнаёміцца з яго зместам. Лора перадае ліст герою, але просіць на ўсялякі выпадак не расказваць пра гэта медсястры па імі Рэйчэл. Мяркуючы па ўсім, мэр напісала гэты тэкст для Лоры незадоўга да ўласнай смерці. Медсястра Рэйчэл павінна была перадаць гэты ліст дзяўчынцы ўжо пасля смерці мэры. І каб не траўмаваць дзіцячую псіхіку выразамі тыпу «Я памерла», у сваім лісце мэра замяніла гэтую фармулёўку на больш абцякальную, такую як «Мяне тут ужо няма, і я зараз вельмі далёка, тут прыгожа і спакойна». Яна просіць Лору паводзіць сябе добра і лішні раз не злаваць медсясцёр, а таксама пераглядзець сваё стаўленне да Джеймса, якога Лора недалюблівала, бо лічыла, што ён крыўдзіў мэры. Можа здацца, што містер Сандерленд крыху змрочны, але на самой справе ён добры чалавек. Сыходзячы з тэксту ліста, мэры марыла, што аднойчы яны з Джеймсам удачыраць 8-гадовую Лору. Дачытаўшы ліст да канца, Джеймс цікавіцца ў Лоры, колькі ёй гадоў. На што та і адказвае, што на мінулым тыдні ёй споўнілася 8. І тут адбываецца нестыкоўка. Зыходзячы з гэтай логікі, мэры не магла памерці 3 гады таму, а значыць, верагоднасць таго, што яна рэальна дзесьці тут, перастала быць роўная нулю. Па словах Лоры, мэры часта распавядала ёй пра Сайлент-Хіл і вельмі хацела зноў пабываць у гэтым горадзе. Распавядала мэры і пра Джеймса. Больш за тое, для самога Джеймса назапашаны асобны ліст, таксама скрадзены з шафы медсястры. Спачатку Лора не хацела аддаваць яго пратаганісту, бо лічыла, што ён на яго не заслугоўвае, але ўсё ж перадумала, бо мэры наўрад ці ацаніла б падобны ўчынак. Лора перадае герою канверт, але ён аказваецца пустым. Дзяўчынка клянецца, што гэта не чарговы тролінг і што яна рэальна не брала гэты ліст. Яна мяркуе, што проста яго недзе згубіла. Лора ўцякае з рэстарана на пошукі. My dearest Laura,
I'm leaving this letter with Rachel to give to you after I'm gone. I'm far away now, in a quiet, beautiful place. Please forgive me for not saying goodbye before I left. Happy 8th birthday, Laura. Your friend, Mary. Mary couldn't have died 3 years ago. Could she really be here? Is this the quiet, beautiful place she was talking about? Me and Mary talked a lot about Silent Hill. She even showed me all her pictures. She really wanted to come back. She also talked a lot about you, you know? She even... What? What is it? Here. It's empty. Laura, there's nothing in it. What? But... I didn't take it. I swear. Well, where is it then? I must have lost it. I gotta find it. Laura! Джеймс спрабуе яе спыніць, але шустрая дзяўчынка ўжо хаваецца ў калідорах. Джеймс вырашае накіравацца ў нумар 312. Як звычайна, напрамую нумар не патрапіць. Прыйдзецца зноў заняцца любімым заняткам пошукам ключоў. Цэнтральнай галаваломкай гэтэля будзе музычная шкатулка ў вестыбюлі. Каб дабрацца да змесціва, давядзецца адшукаць 3 фігуркі з выявай казачных прыгажунь: беласнежкі, золушкі і русалачкі. Фігуркі схаваныя па кутах усяго гэтэля, і трэба аблазіць будынак уздоўж і ўпоперак. Прычым месцы з фігуркамі будуць напрамую звязаныя з матывамі адпаведных казак. Для атрымання беласнежкі неабходна аднавіць люстэрка ў адным з пакояў і паставіць на паднос перад ім яблык. Золушка, як належыць, ляжыць у кучы залы, унутры каміна. Шлях за русалачкай крыху незвычайны, паколькі знаходзіцца яна ў бары «Слёзы Венеры» на ніжнім паверсе гэтэля. Прамы праход у бар зачынены, але ёсць і абыходны шлях праз службовае памяшканне, у якое можна спусціцца на ліфце. Праблема ў тым, што ліфт быў спраектаваны дэгенератарам і сігналізуе аб перавазе. Таму Джеймсу даводзіцца расстацца са ўсім сваім інвентаром, уключаючы зброю, вадкасці, ліхтарак і нават цыдулкі. Цалкам безабаронна перад монстрамі Джеймс разгадвае яшчэ адну загадку. Пасля гэтага Джеймс забірае з шафы свае пажыткі і збірае ключ да шкатулкі ў вестыбюлі. Джеймс уваходзіць у нумар, але сваёй жонкі ўнутры ён не знаходзіць. 312 выглядае сапраўды такім жа, якім яго запомніў Джеймс. І ён вырашае пераглядзець відэакасету для таго, каб асвежыць свае ўспаміны аб адпачынку з Мэры. Ён садзіцца на крэсла перад тэлевізарам, пасля чаго на экране паказваецца фрагмент, які Джеймс запісаў на камеру ў гэтым жа нумары перад ад'ездам. На ім Мэра любуецца выглядам з акна і кажа мужу аб тым, як жа ёй падабаецца гэты ціхі і спакойны горад. Мэры просіць мужа, каб той паабяцаў ёй, што яны яшчэ вернуцца сюды разам, але затым яна пачынае кашляць, а відэашэраг пачынае скажацца. Застаюцца толькі невыразныя кадры, на якіх можна разглядзець ужо хворую Мэры, якая ляжыць на ложку ў цемры. Да яе з падушкай у руках падыходзіць Джеймс, пасля чаго ён накідвае падушку сваёй жонцы на твар. У гэты момант на экране тэлевізара відаць адлюстраванне твару пратаганіста, толькі што усведоміўшы вельмі горкую праўду, якую ён старанна хаваў ад усіх і ў першую чаргу вядома ж ад самога сабе, у пакой заходзіць Лора, якая заўважыла пануры твар Джеймса і спрабуе даведацца ў яго, ці не знайшоў ён Мэры. З цяжкасцю падбіраючы словы, Джеймс вырашае не хаваць праўды і кажа, што яго жонкі тут няма, таму што яна памерла. Пачуўшы гэта, Лора адмаўляецца верыць ягоным словам, але пратаганіст запаўнівае яе, што гэта праўда. Тады дзяўчынка пытаецца, ці памерла Мэра ад хваробы, і Джеймс прызнаецца ў тым, што на самой справе гэта ён забіў яе. Ад пачутага Лора пачынае рыдаць, называе Джеймса забойцам і скончаным стварэннем, вінаваціць яго ў тым, што ён не любіў жонку і усяляк выказвае сваю шчырую нянавісць. Яна спрабуе даведацца прычыну, па якой Джеймс так паступіў, але той толькі просіць прабачэння і паўтарае, што Мэры тут больш няма. Лора ў слязах уцякае з пакоя, пакідаўшы галоўнага героя ў адзіноце. Are you taping again? Come on. I don't know why, but I just love it here. It's so peaceful.
You know what I heard? This whole area used to be a sacred place. I think I can see why. It's too bad we have to leave. Promise you'll take me again, James? Hey, there you are. Do you know where Mary is? Come on, talk to me. Mary's gone. She's dead. Liar. That's a lie. No. It's the truth. She died because she was sick. I killed her. Kill her? Why did you do it? I hate you. I want her back. Give her back to me. I knew it. You didn't care about her. I hate you, James. I hate you. I hate you. I hate you. She was always waiting for you. Why? Why? I'm sorry. Mary, you know, isn't here. І давайте тут я крыху растлумачу. Як мы разумеем, Мэры Сландерленд памерла не 3 гады таму, і сапраўды нет хваробы. У чым Джеймс быў перакананы на працягу большай часткі гульні. 3 гады таму яна захварэла, а менавіта гэты прамежак часу Джеймс абраў для свайго самападману, таму што пасля пачатку захворвання метафарычна памерла тая Мэры, якую ён шчыра кахаў. Хвароба, нягледзячы на намаганні лекараў, прагрэсавала ўсё горш. Джеймс рэгулярна наведваў сваю жонку ў больніцы, але шансы на аздараўленне былі малыя, і паступова усе сталі разумець, што Мэры ўжо не паправіцца. Ад усведамлення сваёй непазбежнай гібелі Мэры ўсё часцей стала зрывацца на свайго мужа. Самому Джеймсу таксама было цяжка бачыць жонку ў такім стане. Да таго ж, яму ўвесь час даводзілася цярпець ад яе прыніжэнняў, і ў выніку яго каханая жонка стала для яго клопатам. Я не буду апраўдваць Джеймса. Тое, што ён зрабіў, сапраўды жудасна ў дачыненні да Мэры, але з яго пункта гледжання ён апынуўся ў вельмі страшнай сітуацыі, калі дарагі і блізкі яму чалавек, з якім ён звязаў сваё жыццё, згасаў. Прычым згасаў павольна на працягу 3 гадоў. І ў адзін дзень Джеймс проста не вытрымаў. Мэры на пару дзён адпусцілі дадому. Перад гэтым яна напісала 2 лісты, якія пакінула на захоўванне медсястры. Адно для Лоры, з якой яна разам ляжала ў бальніцы і якая была яе блізкай сяброўкай, а іншая для Джеймса. І ўжо дома ў адзін нешчасны дзень Джеймс зайшоў у пакой Мэры з падушкай у руках і паклаў канец пакутам. Так ён думаў. На самой жа справе, забіўшы жонку, Джеймс выпрабаваў наймацнейшае ўзрушэнне разам з пачуццём віны, і каб абараніцца ад шакавальных эмоцый, ён несвядомлена прыдумаў сабе новую рэальнасць, у якой Мэры памерла яшчэ 3 гады таму, але недзе
недзе ў глыбінах свайго розуму ён прагнуў панесці пакаранне за свой учынак. Таму Джеймс паклаў цела мэра ў машыну і прыехаў у іх асаблівы горад Сайлент Хіл. Матываваў свой прыезд ён неіснуючым лістом ад памерлай 3 гады таму жонкі і рушыў на пошукі. Сам горад таксама аказаўся няпростым. Верагодна за ўсё, яго містычныя ўласцівасці злучаныя з асноўнай сюжэтнай лініяй у першай і трэцяй частках серыі гульняў. Калі коратка, то гэта гісторыі пра тое, як мясцовы рэлігійны культ аднойчы не вельмі паспяхова прынёс у ахвяру Богу маленькую дзяўчынку. У горадзе прачалася дзіўная старажытная ебань, хаця ёсць тэорыя, што містычныя сілы знаходзіліся на гэтай зямлі яшчэ да ўзнікнення ордэна з першай часткі, але сіквел мае адасоблены сюжэт, для разумення якога цалкам дастаткова проста змірыцца з тым, што горад валодае невытлумачальнай паранармальнай сілай. Але тут варта ўнесці яснасць і сказаць, што ёсць некалькі версій горада Сайлент Хіл. Першая — звычайнае турыстычнае мястэчка, у якім жывуць людзі і ніякіх дзівастваў не адбываецца. У такім 3 гады таму адпачывалі Джеймс і Мэры. Другая — туманны свет. Гэта ўжо некаторай ступені паранармальная версія, у якой увасабляюцца глыбінныя страхі, жаданні і думкі чалавека, які трапіў у горад. Гэтыя ўвасабленні народжаныя ад узаемадзеяння сіл горада з чалавечым розумам. У народзе называюцца праявамі. Монстры, аднолькавыя трупы, падобныя на Джеймса, абсурдныя нататкі і асабістыя рэчы Мэры, якія ляжаць там, дзе іх не павінна быць. Усё гэта было праявамі, ажыўленымі з розуму нашых героя. Праявы рэальныя настолькі, наколькі рэальны туманны свет. Гэта значыць, іх можна дэталёва разглядзець, памацаць, панюхаць, і яны нават здольны нанесці фізічную шкоду, але ў сапраўдным Сайлент Хіле іх не існуе. Самі монстры і іх вонкавы выгляд звязаныя з тымі ці іншымі эмоцыямі галоўнага героя, такімі як прыгнешаная сексуальнасць. Бо Джеймс усё ж мужчына ў самым світанні сіл, і яму, як і ўсім, уласцівыя падобныя жаданні. Агіда да яго зневешанай хваробай жонцы і пачуццё крыўды на ўсе абразы, якія ён выслухаў у свой адрас, таксама з'яўляецца прычынай існавання Марыі, якая ўвасабляе сабой выяву ідэальнай Мэры, якой Джеймс хацеў бы бачыць сваю жонку, далікатнай, у меру нравістай, з характарам, але клапатлівай, месцамі палахлівай, але толькі для таго, каб Джеймс мог адчуць сябе яе абаронцам. Менавіта таму Марыя, валодаючы нейкімі рысамі характару Мэры, неўсвядомлена адчувала запатрабаванне засцерагаць Лору, а таксама ведала аб тых рэчах, аб якіх ніхто, акрамя Джеймса і Мэры, ведаць не мог. Аднак, каб збалансаваць прыемнае, каб Джеймсу жыццё мёдам не здавалася, Сайлент Хіл стварыў нешта змрочнае, грубае і брутальнае, пірамідагаловага, які з'яўляецца ўвасабленнем пачуцця віны Джеймса за забойства жонкі і жадання панесці пакаранне. Ката, закліканага пераследаваць героя і караць яго, забіваючы Марыю, каб нагадаць Джеймсу аб зробленым. Для Джеймса гэта найболей блізкае стварэнне Сайлент Хіла. Можна нават сказаць, што гэта яго асабісты монстр. У нейкай ступені нават кашмарнае адлюстраванне самога галоўнага героя, аб чым нам наўпрост намякалі ў моманце, калі Джеймс цягнуў яго вялікі нож у лабірынце. Бо яго вялікі нож — гэта насамрэч нават не нож, а палова нажніц. Другую палову якіх і трэба было несці ў тым моманце, разразаючы бар'ер. І ўсе тыя моманты, калі Пірамід Хэд пазбаўляўся ад монстраў, гэта не сімвалізм сексуальнага гвалту, як многія памылкова падумалі. Гэта спроба падсвядомасці Джеймса выратаваць яго самога. Аднак не ўсе персанажы ў гульні праявы. Акрамя Джеймса ў горадзе ёсць яшчэ 3 рэальныя чалавекі — Анджела, Эдзі і Лора. Лора — гэта асобны выпадак, а вось Эдзі і Анджела, гэтак жа як і Джеймс, пакутуюць ад тонкіх душэўных перажыванняў, і іх лёс падобны з лёсам галоўнага героя, аб чым абодва гэтых персанажа казалі Джеймсу падчас сустрэчы з ім. Гэта часта абгульваецца ў галаваломках гульні. 3 пацыенты бальніцы Брукхевен, чые дыягназы падобныя да псіхічных расстройстваў герояў. 3 вобласці, схаваныя за 3 дзвярыма ў лабірынце, ну і 3 выкапаныя магілы на могілках для ўсіх траіх. Імглісты Сайлент Хіл выглядае для ўсіх аднолькава, як пустуючы горад, але перыядычна кожнага з іх зацягвае ў іншы свет, асяроддзе якога мяняецца ў залежнасці ад героя. Свет Джеймса мы ўжо назіралі, і ржавы, і разбураны. У Эдзі, чыя псіхатраўма выклікана пастаяннымі прыніжэннямі і кпінамі з боку іншых людзей, тагасветнае вымірэнне выглядае як нешта сярэдняе паміж
паміж моргам і халадзільнікам. Таму бітва з ім адбылася ў падобнай лакацыі. А ва ўсіх катсцэнах у Эдзі ідзе пара з рота. Сайлент Хіл агаліў яго утоеную агрэсію на кожнага пакрыўдзіўшага яго чалавека, з-за чаго Эдзі стаў паводзіць сябе як сапраўдны маніяк. Расстрэльваў любога, хто на яго крыва паглядзіць. Усе тыя трупы, якія мы бачылі падчас сустрэчы з ім, былі не сапраўднымі людзьмі, а толькі праявамі для Эдзі, як монстра для Джеймса. У рэальнасці, акрамя сабакі свайго крыўдзіцеля, ён нікога не забіваў. Анджела раскрываецца крыху падрабязней, а яе псіхічны і эмацыйны стан самыя жудасныя. Яна глыбока траўмаваная падзеямі, звязанымі з гвалтам з боку яе бацькі, а таксама яго забойствам кухонным ножом у парыве гневу. Яна траўмавана настолькі глыбока, што Анджела ніколі ўжо не зможа жыць нармальным жыццём. Гэта прыкметна ў дыялогах з ёй, калі ледзь не кожнае слова аказваецца трыгерам, выклікаючы ў яе істэрыку. Унутры яе адбываецца барацьба двух супрацьлеглых жаданняў. Жаданне пакончыць з сабой і, наадварот, жаданне жыць далей. Кухонны нож, якім яна спрабавала сябе прырэзаць, з'яўляецца сімвалам самагубства. Джеймс, забраўшы яго ў Анджелы, даў ёй магчымасць пажыць яшчэ крыху. Імкненне да жыцця ў гэтага персанажа выяўляецца ў інфантыльнай надзеі сустрэць блізкага ёй чалавека, які будзе пра яе клапаціцца і сваёй любоўю вылечыць яе раны. Таму яна і шукае ў горадзе сваю маму, адзінага чалавека з яе сям'і, які не здзяйсняла гвалтоўных дзеянняў у адрас Анджелы. Калі ж Анджела пачала разумець, што маму ў Сайлент-Хіле яна не знойдзе, адзіным чалавекам здольным выратаваць яе, яна палічыла Джеймса, але і тут яе чакала расчараванне. У Джеймса свае прусакі ў галаве, свае праблемы, і ў яго сэрцы няма месца Анджеле. Іншы свет Анджелы мы вельмі хутка ўбачым, але часткова мы яго ўжо назіралі ў гатэлі і ў лабірынце з татачкам. Яе свет прымае аблічча дома, у якім яна жыла і у якім падвяргалася гвалту. Ну а сам абстрактны татачка быў яе асабістай праявай манструознай версіі яе бацькі. Што ж да Лоры, з ёй выпадак асаблівы. Яна ўвогуле не пры справах. Магія горада на яе не дзейнічае. У маленькай 8гадовай дзяўчынкі яшчэ няма грахоў за душой, роўным лікам як і моцных праблем у псіхічным плане. Ці бачыць яна горад туманным, альбо ж яна перамяшаецца па нармальным Сайлент-Хіле, пытанне адкрытае. У любым выпадку ніякіх монстраў, якія пагражаюць ёй, альбо анамалій у выглядзе разломаў на дарозе. Для Лоры проста не існуе, што дазваляе ёй свабодна перасоўвацца па горадзе без якой-небудзь небяспекі. Да ютага-светнае вымярэнне яе таксама не зацягвае. Пра яе саму мала што вядома, але можна дакладна сказаць, што яна сірата і што яна па нейкай прычыне ляжала ў той жа бальніцы, што і Мэры. Яна знаходзілася пад апекай медсястры па імі Рэйчэл, якая даглядала і місіс Сандерленд. З Мэры яны нядрэнна ладзілі, і жонка Джеймса, паміраючы ад хваробы, часцяком распавядала сваёй юнай сяброўцы пра самыя яркія ўспаміны са свайго жыцця, у прыватнасці і пра іх з мужам паездку ў Сайлент-Хіл. А калі Мэра знікла, Лора з-за дзіцячай наіўнасці няправільна вытлумачыла яе словы з ліста, палічыўшы, што Мэры ў прамым сэнсе з'ехала ў горад, пра які яна ўвесь час распавядала. Гэта і прывяло яе сюды, у Сайлент-Хіл. Марыю разам з Джеймсам яна таксама не бачыла, але праз час яна вырашыла даць Джеймсу шанец, пра што ёй прасіла ў сваім лісце Мэры. Аднак у выніку яе чакала моцнае расчараванне. Цяпер, калі Джеймс даведаўся горкую праўду аб сваіх дзеяннях, аблічча гатэля змянілася, і героя зноў зацягнула ў тагасветны варыянт, у якім Лейквью выглядае разбураным пажарам, напаўзатопленым будынкам. Кішэннае радыё зноў пачынае шумець, і герой чуе голас сваёй жонкі, прычым значна выразней, чым гэта было ў пачатку гульні. Мэры кліча свайго мужа і просіць хутчэй выйсці да яе. На пытанне, куды менавіта трэба ісці, Мэры адказвае, што ён зусім побач, і яму варта было паспяшацца. З гэтага моманту ліст ад Мэры ў інвентары знікае, і ад яго застаецца толькі канверт з яе імем, што пацвярджае яго ілюзорнасць. За адной з дзвярэй пылае агонь, і Джеймс сустракае там Анджелу. Яна стаіць на ахопленай полымем лесвіцы, гледзячы на падвешанае на сцяне цела яе бацькі. Заўважыўшы Джеймса, яна прымае яго за сваю маму. Радасна звяртаючыся да яе, яна кажа, што зможа адпачыць і спрабуе абняць дарагога ёй чалавека. Але Джеймс робіць крок назад, і, прыглядзеўшыся, Анджела разумее, што памылілася. Ад расчаравання яна падае на лесвіцу, і герой выказвае ёй спачуванне, кажучы, што тады ў парку яна мела рацыю. Тых, каго яны шукаюць, тут больш няма. Анджела дзякуе Джеймсу за тое, што той уратаваў яе ад самагубства ў гатэлі, але ўсё ж дарма ён гэта зрабіў. Бо нават яе каханая мама лічыла, што дачка
дачка сама вінаватая ў няшчасці, якое з ёй адбылося. Вядома ж, яе віны ў гэтым няма. Джеймс ёй пра гэта гаворыць, але Анжеле не трэба, каб яе шкадавалі. Ад спажыванняў, жалю і слоў падтрымкі лягчэй ёй не стане. Джеймс спрабуе паступіць па-чалавечы, выказваючы спачуванне, але ён не выправіць Анжелу, не пакахае яе, не акружыць клопатам і не адцаліць яе раны. Так што дзяўчына бачыць толькі адзін астатні зыход і просіць Джеймса вярнуць ёй нож. Разумеючы, што гэты нож азначае, герой адмаўляецца браць на сабе яшчэ адзін грэх і дапамагаць Анжеле звесці канцы з жыццём. Але яна, падумаўшы, што нож патрэбен Джеймсу самому, кажа, што гэта ўсё роўна нічога не зменіць. Пасля чаго яна, развярнуўшыся, адпраўляецца ўверх па падпаленых сходах. У канцы Джеймс заўважае, што тут пекельна горача, на што Анжела адказвае, што для яе так заўсёды. Mama, I was looking for you. You're the only one left. Maybe then I can finally rest. Mama. What's wrong? Wait. You're not my mama. It's you. I'm sorry, Angela. I think you were right. What we're looking for, it's not here. Not anymore. Thank you for helping me earlier. But I wish you hadn't. Even Mama said it. I deserve what happened. No, Angela, that is not true. Don't pity me. I'm not worth it. Or maybe you think you can save me? Will you love me? Care for me? Heal all my pain? Give me back the knife. No, I won't. Saving it for yourself. Have it your way. It doesn't change anything. It's hot as hell in here. You see it too? For me, it's always like this. Джеймс пакідае месца сустрэчы. Ён працягвае ісці па калідорах. Монстры ўжо не спяшаюцца атакаваць Джеймса, а паміраюць самі па сабе. У выніку ён дабіраецца да вялікай залы, дзе бачыць прыкаваную да металічнай канструкцыі дагары нагамі Марыю пад аховай ужо двух пірамідагаловых, узброеных дзідамі. Джеймс просіць катаў пакінуць іх з Марыяй у спакоі, аднак яны моўчкі пратыкаюць дзідамі яе цела, ізноў забіўшы Марыю на вачах пратагоніста. Джеймс кажа, што разумее сапраўдную прыроду пірамідагаловых і для чаго яны былі створаныя, але зараз, калі ён усвядоміў, што насамрэч адбылося, яны яму больш не патрэбныя. Падняўшыся з каленаў, ён кідае выклік уласнаму сумленню. Яны абсалютна непаражальныя, але, разумеючы, з якой сілай Джеймс хапаецца за сваё жыццё, прызнаюць паражэнне і знішаюць самі сябе. У руках абодвух Джеймс выяўляе па яйку. Адно чыстае, якое сімвалізуе Марыю, а іншае іржавае, якое сімвалізуе Мэры. І яшчэ, пасля перамогі над пірамідагаловамі з інвентаром
інвентара знікае апошняя ілюзія існавання ліста ад мэры. Знікае нават канверт. Джеймс устаўляе яйкі отулены на дзвярах і пакідае месца бітвы. Ён аказваецца ў неверагодна доўгім калідоры. У яго памяць усплывае эпізод з мінулага, калі ён прыйшоў у лякарню наведаць сваю жонку, купіўшы букет кветак. Мэры, убачыўшы кветкі, нечакана накрычала на Джеймса, паколькі лічыла, што ёй з знявечанай хваробай і цяжкім лячэннем не патрэбныя кветкі. Яна прыняла гэта як здзек з сябе і стала прыгнятаць мужа. Яна таксама сказала, што не бачыць сэнсу ў сваім існаванні і што яна хоча памерці. Аднак, адразу зразумеўшы, што яна нагаварыла свайму мужу, заплакала і папрасіла Джеймса не сыходзіць, пабыць з ёй і сказаць, што ўсё будзе добра і што яна не памрэ. What do you want, James? Flowers? I don't want any damn flowers. Just go home already. Look at me. I'm disgusting. Between the disease and the drugs, I look like a monster. Oh, what are you looking at? Get the hell out of here. Leave me alone already. I'm no use to anyone. I'll be dead soon anyway. It'd be easier if they just killed me. But I guess the hospital's making a nice profit off of me. Why are you still here? I told you to go. Are you deaf? Don't come back. James. Wait. Please. Don't go. Don't leave me alone. I didn't mean what I said. Please. Tell me I'll be okay. Tell me I'm not gonna die. Help me. Пераадолеўшы калідор, герой паднімаецца па сходах і бачыць у акна мэры, якая чакае прыбыцця свайго каханага. Нарэшце, убачыўшы яго, яна кідаецца ў яго абдымкі. Джеймс прызнаецца, што ён вельмі сумаваў па ёй, але мэры дадае, што зараз яны нарэшце будуць разам назаўжды. Ад гэтых слоў герой раптам не на жарт напружваецца і, пачуўшы нядобрае, кажа: «Не». Усё таму, што перад ім стаіць не яго жонка, а Марыя, якая прыняла аблічча мэры. Джеймс просіць у яе прабачэння, але зараз ён разумее, што мэры мёртвая, яе не вернуць, і больш ён сабе ашукваць не можа. Тут Марыя зрывае маску і спрабуе высветліць у героя, што яго ў ёй не задавальняе, бо яна ж была створана спецыяльна для яго. Яна побач і здольна даць яму тое, чаго мэры не змагла. Яна будзе лепш, чым яго жонка, і зробіць усё, што ён захоча. Яна зноў пускае ў ход мастацтва маніпуляцыі і кладзе свае рукі на твар Джеймса, але на гэты раз маніпуляцыя не спрацоўвае, і герой, выказаўшы шкадаванне, кажа, што далей так нельга, і надышоў час адпусціць мінулае. Марыі гэта непрыемна, і ў яе ідуць слёзы, але і гэта аказваецца неэфектыўным. Таму Марыя пераходзіць у рэжым агрэсіі. Яе вочы зноў становяцца блакітнымі. Яна заяўляе, што не дазволіць Джеймсу адштурхнуць яе, што не адпусціць яго, бо яна так не можа. На нашых вачах Марыя ператвараецца ў монстра. Яе цела пакуецца ў металаканструкцыю, і яна становіцца падобная на прыкаваную да ложка мэры, толькі ў вертыкальным становішчы. Монстр Марыя нападае на Джеймса, і такім чынам пачынаецца фінальны босс-файт гульні. У адрозненні ад арыгінала тут ёсць 3 фазы, але па зместу яны не адрозніваюцца. У выніку Марыя падае на падлогу, сур'ёзна параненая і знясіленая. Яна толькі бездапаможна кліча героя па імені, але Джеймс, які ўжо ўсё для сябе вырашыў, ставіць кропку ў адносінах, робячы апошні стрэл. Пасля ўсіх прыгод нас чакае канцоўка. У рэмейку іх 3 асноўныя і 5 дадатковых. Тут трэба сказаць, што адзінай кананічнай канцоўкі ў гульні няма. Насамрэч, гэта не дрэнны мастацкі прыём для гульні. Я паглядзеў усе канцоўкі, але мяне зачапіла менавіта першая і здалася мне найбольш прыдатнай, таму я пачну з яе. Джеймс перамагае Марыю.
Пасля чаго нам паказваюць сцэну, у якой галоўны герой сядзіць за рулём сваёй машыны на паркоўцы назіральнай пляцоўкі з пачатку гульні з абсалютна пустым поглядам. Ён звяртаецца да сваёй жонкі і прызнаецца, што яму не хапае Мэры, што, нягледзячы на свае спробы адпусціць мінулае, ён проста не можа жыць без яе і дараваць сябе за зробленае. Ён разумее, што Мэры хацела б іншага зыходу, але якая розніца, калі яе ўжо няма? У апошняй спробе ўбачыць сваю жонку жывой, ён азіраецца на задняе сядзенне аўтамабіля, але бачыць толькі яе цела пад пакрывалам. Адразу пасля гэтага ён заводзіць аўтамабіль, і мы чуем, як яго машына разганяецца, уразаецца ў агароджу і падае ў возера. Ліст Мэры зачытвае яе голасам на фоне таго, як канверт з ім апускаецца ў глыбіні возера Талука. Пачатак супадае з тым лістом, які Джеймс насіў з сабой, і па сваім сэнсе азначае запрашэнне ў Silent Hill. Новая частка ліста надзяляе першыя радкі іншым сэнсам. Мэры піша пра тое, як ёй насамрэч балюча і самотна. Яна ведае, што сапсавала свайму мужу жыццё, але змяніць яна нічога не можа, як бы яна гэтага не хацела. Яе апошнія дні былі поўныя смутку і жалю да самой сябе і пачуцця несправядлівасці. Таму, калі лекары дазволілі ёй напрыканцы з'ездзіць дадому, яна была рада гэтай магчымасці зноў бачыць Джеймса, але яна баялася, што муж не захоча, каб яна прыязджала, бо пасля шматлікіх сварак яна заўважала, як цяжка даецца Джеймсу наведваць яе. Мэра разумела, што яе муж можа і стаў яе ненавідзець, але яна не вінаваціць яго ў гэтым. Яна працягвала яго кахаць, і нягледзячы на тое, што іх гісторыя скончылася сумна, яна б ні на што яго не прамяняла. У апошняй частцы ліста Мэра жадае свайму мужу, каб ён запаўніў яе ранейшай, а не тым, у каго яна ператварылася з-за хваробы. І самае галоўнае, каб Джеймс глядзеў у будучыню і працягваў жыць дзеля сябе і іншых, як ён гэта рабіў дзеля Мэры. Ну а сканчваецца ліст словамі Джеймсу: «Я была з табой шчаслівая». I just hope the pain will end soon, so that you remember me for who I was, not what the disease made me. I want you to go on. I want you to live for yourself and for others, like you did for me. James, you made me happy. Другая канцоўка з'яўляецца крыху больш станоўчай. Пасля перамогі над Марыяй Джеймс аказваецца каля ложка сваёй жонкі, той самай, у якой ён яе задушыў. У яго з'яўляецца магчымасць адпусціць грэх і папрасіць у жонкі прабачэння, што ён і робіць. Мэры просіць мужа не прасіць прабачэння. Яна сама казала, што стамілася ад болю, і нягледзячы на тое, што яна сапраўды гэта казала, Джеймс прызнаецца, што забіў ён Мэры не для таго, каб пазбавіць яе ад пакут, а таму, што ён стаў ненавідзець сваю жонку, жадаў ад яе пазбавіцца, каб атрымаць магчымасць жыць сваё жыццё як раней. Тады Мэры цікавіцца, калі так яно ёсць, то чаму ж Джеймс такі сумны? На гэтае пытанне знайсці адказ ён не можа. Пасля гэтага Мэры працягвае яму ў рукі канверт. Джеймс знаходзіць Лору каля сцяны, на якой тая малявала. Ён паказвае дзяўчынцы ліст, каб Лора змагла знаёміцца з яго зместам. Далей тэкст ліста зачытвае голасам Мэры на фоне лакацыі з гульні. Тэкст ліста той жа самы, але з-за кантэксту гучыць ён менш трагічна. Нам паказваюць, як герой разам з Лорай, якая таксама даравала яго, пакідаюць Silent Hill праз гарадскія могілкі, і ён мае намер выканаць жаданне Мэры, каб удачэрыць гэтую дзяўчынку. Трэцяя канцоўка змяняе не толькі сцэну пасля бітвы з фінальным босам, але і сцэну да яе. Яе атрыманне заключаецца ў удзеле вялікай увагі Марыі, можна сказаць, нават ухажванняў за ёй. І адным з галоўных фактараў, якія ўплываюць на атрыманне гэтага варыянту канцоўкі, з'яўляецца наведванне палаты Марыі ў лякарні Брукхевен. Асноўная ідэя заключаецца ў тым, што Джеймс грунтоўна патрапіў пад чары ўяўнай жанчыны, і зараз марыць толькі пра яе. Падняўшыся па лесвіцы на дах, ён сустракае ўжо не Марыю, якая прыкідваецца Мэры, а менавіта Мэры уласнай персонай. Дакладней, праяву ў выглядзе Мэры. Сустрэўшы сваю жонку, Джеймс не спяшаецца кінуцца ў яе абдымкі. На пытанне Мэры, ці хацеў ён яе ўбачыць, ён адказвае вельмі непераканаўча. Мэры адразу распазнае нешчырасць і нагадвае мужу, што ён забіў яе. Тады Джеймс пачынае апраўдвацца. Быццам зрабіў ён гэта для таго, каб аблегчыць яе пакуты. Але Мэры разумее сапраўдную прычыну яго ўчынку.
яна крыецца ў ненавісці да яе. Яна стала для яго клопатам і не магла даць яму таго, чаго ён хацеў – доўгага і шчаслівага жыцця. У адрозненні ад яго новай каханай, Джеймс спрабуе адмаўляць сваю прыхільнасць да Марыі, але Мэры ўсё і так ужо ясна. Яна абвінавачвае мужа ў тым, што ён забраў у яе апошнія каштоўныя моманты жыцця, за што яна яго дараваць не можа. Яна ператвараецца ў монстра і нападае. Забіўшы раз, Джеймс адпраўляецца ў клуб «Райская ноч», дзе знаходзіць сваю ненаглядную. Марыя перадае яму ліст ад Мэры. Ну, а потым яны разам накіроўваюцца на выхад з горада да машыны на паркоўцы. Па шляху Марыя пачынае кашляць, а Джеймс ужо з досведам раіць ёй хутчэй звярнуцца да лекара, намякаючы нам на тое, што ён трапіў у заганнае кола. Дадатковыя 5 канцовак можна атрымаць выключна ў рэжыме «Новая гульня плюс». У свеце гульні з'яўляюцца прадметы, якіх не было падчас першага праходжання. Відавочна, ад збору калекцыі гэтых прадметаў і залежыць канцоўка. У арыгінале 2001 года дадатковых канцовак было 3, але ў рэмейку да іх дадалося яшчэ 2. Першая з іх з'яўляецца пашыранай версіяй канцоўкі, дзе Джеймс таксама сядзіць за рулём сваёй машыны і, звяртаючыся да Мэры, распавядае аб тым, як яму яе не хапае. Але у адрозненні ад той, на гэты раз праява Мэры сядзіць на заднім сядзенні і беспаспяхова супакойвае свайго мужа. Джеймс моцна сумуе па сваёй жонцы. Гледзячы ў люстэрка задняга выгляду, пытаецца, ці пачакае яна яго. На што Мэра адказвае, што заўсёды яго чакала. Герой кідае погляд на пасажырскае крэсла і бачыць на ім канверт з лістом Мэры, але затым ён заводзіць аўтамабіль і, разагнаўшыся, вылетае з дарогі прама ў возера. Другая унікальная для рэмейку канцоўка залежыць ад атрымання флакончыка белай клаўды, з якой у свеце Silent Hill вырабляюць галюцынагенныя прэпараты. Ён павінен выпіць гэты флакончык перад праглядам відэакасеты ў нумары 312. Змест запісу на касеце будзе тым жа самым, да пэўнага моманту. Калі Мэры папросіць Джеймса паабяцаць, што яны яшчэ разок прыедуць у Silent Hill. Пры гэтым Мэры не пачне кашляць, а Джеймс, які знаходзіцца за кадрам, пакладзе камеру на стол і дасць абяцанне. Абдыме жонку, Мэры пачынае збіраць рэчы да ад'езду, а Джеймс падыходзіць да камеры. Трохі разважае пра тое, што адбываецца, а калі Мэры пытаецца ў яго, ці ўсё нармальна, ён радасна усміхаецца, упершыню за ўсю гульню, і адказвае ёй, што ўсё добра. Паўтараючы гэтую фразу, ён выключае камеру. Нам дэманструецца нумар 312, але Джеймса ў ім больш няма. Астатнія 3 канцоўкі ўзяты з арыгінала і ўяўляюць сабой рознай ступені сон сабакі. Адзінае, крыху сур'ёзнае з іх гэта перараджэнне. Ведаючы аб наяўнасці ў горадзе містычных сіл, Джеймс знаходзіць артэфакты, здольныя, па легендах, перамагчы нават саму смерць. З гэтымі артэфактамі ён адпраўляецца на сустрэчу да фінальнага боса, і, сустрэўшы Марыю ў абліччы Мэры, ён нават не вядзецца на падман, загадзя ведаючы, хто перад ім стаіць. Марэй кажа, што Мэры мёртвая і яе не вярнуць. Але наш герой паведамляе, што цётка памыляецца. Ёсць адзін спосаб, але для пачатку яму трэба перамагчы тую яго частку, якую вабіць да Марыі. Тая прымае гэта за абразу і ператвараецца ў монстра. Но далей нам паказваюць, як Джеймс грабе на лодцы разам з целам сваёй жонкі да таямнічага вострава на возеры Талука. Ён просіць у каханай прабачэння за тое, што збіраецца патрывожыць яе спакой, але без яе яму жыццё не цікавае. А таму герой спадзяецца адшукаць усваленне старажытных багоў і правесці рытуал па адраджэнні Мэры. Дзве апошнія канцоўкі з'яўляюцца жартоўнымі, нагадваючы аб тым, што нягледзячы на ўвесь цяжар і дэпрэсіўнасць гісторыі, гэта ўсяго толькі гульня. Першая жартоўная канцоўка, для якой трэба памацаць знойдзены сіні каменьчык у патрэбных лакацыях. Мы заходзім у нумар 312, дзе мацаем яго ў апошні раз. Джеймс выходзіць на балкон нумара і заўважае ў небе над гатэлем агні лятаючай талерцы. У Silent Hill 2 2001 года з талеркі вылазіў пратаганіст першай часткі гульні Гары Мейсон. У рэмейку ж з яе вылазіць Джеймс Сандерленд, але з арыгінала. Ён называе сябе сапраўдным Джеймсам, а героя рэмейку клонам. Пасля гэтага сучаснага Джеймса выкрадаюць прышэльцы. Ну а стары Сандерленд адпраўляецца шукаць Мэры, але ўжо ў свеце рэмейку.
Другая пацешная канцоўка абгульвае вядомы мем са сном сабакі. Падчас вандровак па горадзе мы падбіраем сабачы ключ, якім адчыняюцца дзверы ў назіральны пакой па суседстве з нумарам 312, у сярэдзіне якога на крэсле сядзіць сабака ў слухаўках і стукае лапкамі па клавішах, як бы кіруючы падзеямі гульні. У арыгінале Джеймс звяртаецца да яе на японскай мове, але цяпер ён гаворыць на польскай. Пёсік аблізвае ягоны твар. Персанажы глядзяць адзін на аднаго, і на гэтым гульня заканчваецца. І калі апусціць гэтыя жартаўлівыя канцоўкі, то можна спытаць сябе, ці апраўдвае хаця б адна з іх учынак Джеймса Сандерленда. Цяпер хацелася б абмеркаваць гэтую гульню. Як рэмейк, гульня хутчэй за ўсё рызыкавала не апраўдаць чаканне фанатаў. Сёння перавыданні з'яўляюцца папулярнымі, асабліва сярод буйных старых франшыз. Але часам такі падыход да вытворчасці гульняў прыводзіць да правалу. Вельмі складана ўзяць старую гульню і адаптаваць яе пад сучасныя механікі, пры гэтым захаваўшы дух арыгінала. Але капіяваць даслоўна таксама небяспечна. Не ўсе жадаюць перажоўваць старую жвачку, хоць і ў новым пакаванні. Іншымі словамі, за дрэнна зроблены рэмейк распрацоўніка абвінаваціць альбо ў скажэнні арыгінала, альбо ў халтуры. З найболей паспяховага на розум адразу прыходзяць рэмейкі 2, 3 і 4 рэзідэнтаў, але там за распрацоўку адказвала ўнутраная студыя выдаўца і быў выкарыстаны ўласны рухавік. Да таго ж, што рэзік, што ціхія ўзгоркі былі спробай маладых японскіх распрацоўшчыкаў стварыць прадукт масавай аўдыторыі, збіраючы ўсе самыя папулярныя ў канцы 90-х захаднія клішэ. Адгэтуль і падобныя вобразы галоўных герояў і ў некаторай ступені асяроддзя і нешматслоўнай дыялогіі, але з бонусам у выглядзе азіяцкага стылю апавядання, пафасу і музыкі. А рэмейк Silent Hill 2 ствараўся на аутсорсе ў сучаснай еўрапейскай студыі, яшчэ і на глючным Unreal Engine 5. Здавалася б, усе рэдсягі сабраныя. Блюберы вырашылі паступіць наступным чынам. Асноўная сюжэтная лінія не змянілася, як і аркі для кожнага з персанажаў. Крыху змяніліся дыялогі, яны лепш перадаюць адносіны паміж асобамі. Нейкія катсцэны былі дададзеныя, а нейкія перанесены ў іншае месца. Напрыклад, другая сустрэча з Эддзі ў арыгінале адбываецца ў боулінгу, дзе ён есць піцу. У рэмейку мы сустракаем яго ў кінатэатры з вядром марожанага. Клуб «Райская нож» знаходзіўся ў іншым месцы, і размовы за барнай стойкай у Джеймса з Марыяй не адбывалася, як і тая гарадская легенда пра каханне і свечку. Сустрэча з Анджелай ля статуі ў парку таксама не было. Прамежак паміж дыялогамі з ёй быў большы, і гэта ўсё найболей прыкметныя адрозненні. І на мой погляд, калі не ведаць пра гэта, то можна лёгка падумаць, што рэмейк — гэта дакладна копія арыгінала. Настолькі лагічна і добра палякі ўпісалі гэтыя змены. Насамрэч, вам нават не абавязкова ведаць аб тым, што было ў гульні 2001 года. Яшчэ адна дэталь, пра якую трэба сказаць. Арыгінальная гульня разлічаная на 2 праходжанні. У першым ты даведваешся пра ўсю гісторыю і лёсы персанажаў, пра іх глыбокія ментальныя праблемы. А ў другі раз ты ўжо мяняеш сваё першапачатковае стаўленне да персанажаў, асабліва да Джеймса. Ужо тады сцэнарысты пакідалі намёкі на тое, што падобнае цыклічнае ўспрыманне гісторыі прысутнічае ў гульні не проста так. Тэарэтычна, падзеі гульні з'яўляецца бясконцым хаджэннем Джеймса па акрузе, асуджанага вечна пакутваць за свой учынак. Але наяўнасць трупаў, падобных да Джеймса, якія сустракаюцца па ўсім Silent Hill'у, тады можна было тлумачыць як заўгодна. Найбольш лагічным тлумачэннем было тое, што гэта толькі гульні яго розуму. У рэмейку над гэтым відавочна папрацавалі, і ідэя цыклічнасці гісторыі зараз з'яўляецца часткай неафіцыйнага канону. Наўпрост, у гульні гэта ніяк не пацвярджаецца, і ўсё абмяжоўваецца намёкамі, якія ўжо ляглі ў аснову мноства тэорый. На працягу гульні мы раз-пораз знаходзім месцы ці прадметы, якія з'яўляліся важнымі для праходжання арыгінала, але яны абсалютна ніяк не ўдзельнічаюць у праходжанні рэмейку. Напрыклад, месца пад мастом, дзе арыгінальны Джеймс Сандерленд знайшоў кішэннае радыё, дошку з цвікамі і першага монстра. У рэмейку гэтае месца таксама прысутнічае, але там нічога не адбываецца. Але ўзаемадзейнічаць гэтым месцам можна. Камера возьме ракурс гульні 2001 года, а на фоне загушыць ностальгічная мелодыя. Падобныя месцы называюцца водгукамі, і гэта можна было б спісаць на тое, што іх дадалі проста для фанатаў, але такіх месцаў у гульні занадта шмат. Хоць гульня і не з'яўляецца фан-сервісам, тут жа нашу увагу спецыяльна акцэнтуюць на адрозненнях, у лакацыях і прадметах. Гэта відавочна не пасхалкі.
У гульні нават ёсць момант, калі ў матэлі Марыя паказвае гарнітур Марыі з арыгінала, і калі ўзаемадзейнічае з ёй, то гэта будзе плюс для канцоўкі з ёй. А ў скверы Джеймс прама казаў, што не памятае, каб ён быў там. У арыгінале гэтай лакацыі сапраўды не было. Падчас дыялогу з Анжелай каля статуі, які таксама з'яўляецца новаўвядзеннем, яна кажа, што ўсё змянілася і рэчам увогуле ўласціва мяняцца. Магчыма, гэта проста супадзенне і не варта шукаць тут утоеныя пласты сюжэту. Але фанат ужо разгадалі загадку з фатаграфіямі. У выніку атрымліваецца фраза «Ты быў тут 2 дзесяцігоддзі». Менавіта столькі часу мінула паміж выхадамі гульняў. Але і гэта таксама не з'яўляецца доказам існавання такога вось сусвету і можа быць проста прыемнай адсылкай. Але гэта азначае, што сцэнарысты прынамсі надалі вялікую ўвагу дадзенаму сюжэтнаму пласту, і тэорыя аб зацыкленасці падзей Silent Hill 2 мае права на жыццё, як і любая іншая. Першапачаткова гульня так і была задумана. У геймплейным плане гульня гэтак жа была зробленая выдатна. У студыі не было вялікага досведу ў стварэнні сурвайвал-хорараў, але, на мой погляд, атрымала сапраўды добра. У пачатку было адчуванне, што мода ўстаўляць механікі соус-лайкаў дабралася і сюды. Як жа я памыляўся? І на справе гэта не так, хоць элементы тыпу ухілення тут і ёсць. Але гэта хутчэй для аблягчэння працэсу. Стральба зробленая умерана прыемна. Гэта зразумела, Джеймс не з'яўляецца ні копам, ні ветэранам, не ўмее абыходзіцца са зброяй як прафесіянал. Увогуле гульня асучаснілася выдатна, і распрацоўшчыкі сапраўды імкнуліся, каб захаваць вядомыя лакацыі з арыгінала, але перарабіць дызайн, каб ты атрымліваў зусім новы досвед. І тое ж можна сказаць і пра загадкі. Адзіны невялікі мінус, мне здалося, што ў канцы, пачынаючы з лабірынта, гульня крыху зацягнутая. Музыка тут таксама на вышыні, хаця і засталася практычна без змены. Дакладней, гэта тыя самыя мелодыі, але ў новым выкананні. Яны добра дапаўняюць атмасферу. У пустым горадзе, калі побач нікога няма, і Джеймс блукае ў мгле, у поўнай адзіноце, музыкі няма. Ёсць толькі ён і пустата, якая цісне. І толькі ў некаторых момантах яго суправаджае меланхалічная мелодыя на піяніна. У момантах, калі герой трапляе ў тагасветнае вымярэнне, асяроддзе становіцца іржавым і некамфортным. Саундтрэк падхоплівае твоё пачуццё агіды. Дадаюцца механічныя гукі, скрыгат металу, рыпанне і злом рытму. Узнікае жаданне, каб гэта хутчэй скончылася. Калі побач знаходзяцца монстры, радыё пачынае непрыемна хрыпець. Агульны стыль адпавядае жанру жахаў, але рэдка дазваляе сабе палохаць гульца простымі рэзкімі скрымерамі. Як і ў арыгінале, гульня відавочна эксплуатуе фобію лімінальных прастор. Напрыклад, звычайны калідор, які нагадвае заброшку. Але ўзнікае гэтае адчуванне, што раптам там, дзе не дастае ліхтарык, хаваецца жудаснае стварэнне. Гэта вельмі тонкая праца з псіхікай гульца. Асабліва чапляе момант, калі Джеймс паглядзеў відэакасету, асэнсаваў тое, што ён нарабіў, і асяроддзе адразу стала іржавым і разбураным. Дзякуючы саундтрэку гэта сапраўды прабірае цябе да мурашак. Я б яшчэ вылучыў кат-сцэну з цяперашнім узроўнем захопу рухаў. Калі персанаж можа маўчаць, але яго міміка будзе казаць гучней любых слоў, што вельмі важна для такога сюжэту, як Silent Hill 2. Silent Hill 2 была і застаецца вельмі важнай гульнёй для ўсёй серыі, нягледзячы на тое, што яна не звязаная з асноўнай, як і ў іншых частках, тут ёсць характэрныя рысы. Галоўны герой, які спачатку здаецца зусім звычайным чалавекам, але ў мінулым у яго адбыўся нейкі гамон і псіхатраўма. У яго ёсць свой унутраны вораг. Ён праходзіць праз сваё унутранае пекла. Гэта агульны сцэнарны канструкт, і наколькі добрая ідэя выкарыстоўваць яго ў кожнай частцы, пытанне дыскусійнае. Прапаную вам напісаць аб сваім меркаванні ў каментарах. Блуберам жа пашанцавала. У сутнасці яны не рабілі новую частку, а асвяжылі адну з самых значных і культавых гульняў у гісторыі індустрыі. І зрабілі гэта выдатна. І калі не быць душным фанатам і не шукаць пад мікраскопам усе неадпаведнасці і недахопы, то гэтая гульня стане для вас адным з лепшых гульнявых досведаў сярод хорар-гульняў. Мне было вельмі прыемна дакрануцца да гэтай класіцы ў такім выглядзе. Нарэшце прайсці ад пачатку да канца і асэнсаваць гэта з пункту гледжання дарослага чалавека. Ну а на гэтым сёння ўсё. Дзякуй, што даглядзелі гэты доўгі і эмацыйна цяжкі агляд да канца. Не забывайце актыўнічаць, ставіць лайкі, падпісвацца, каментаваць і дзяліцца гэтым відэа, каб такіх комплексных аглядаў было больш. Не забывайце пра спасылкі ў апісанні. Там мой тэлеграм-канал і магчымасць падзякаваць аўтару кубачкам кавы. Гэта вельмі матывуе. Да сустрэчы зусім хутка.